Раз, два, три, четыре, пять. Раз, два, три. Так, прывітанне, хто ўжо там. Я спадзяюся, што мяне добра сёння чуваць. Зрэшты, у нас ёсць яшчэ парачка хвілін на тое, каб праверыць ўсе вось гэтыя тэхнічныя аспекты. Вось такім чынам, ці трэба мне ўключаць святло? Добрае пытанне. Лепш быць жоўценькім ці беленькім, як вы думаеце? Ай, пакінуць так. Так, сегодня такая амаль інтымная, так бы сказать, атмасфера. Надвор'е адпаведна. Все як трэба. Пачакаем пару хвілін, каб пачаць роўна ў абяцаны час, каб людзі, так сказаць, не крыўдавалі. Таму што я сам ведаю, вось калі роўненька прызначаеш там медытацыю, напрыклад, а потым спазняешся на хвіліну, дзве, і пачалі без цябе. І ты такі, Таму будзем паважаць. Яшчэ такі тэхнічны момант. Хачу папярэдзіць, што узніклі нечакана праблемы па здароўю всякія. То я не ведаю, як, так сказаць, это удастся до конца стриматься. І это ўсё давесці. Ну, спадзяюся, што удастся. Але досведу такога няма. Таму одна там такая інфекцыя непрыемная. І паглядзім, як это адаб'ецца. Калі цікаўча, падлучайцеся хутчэй і будзем неўзабаве пачынаць. 10:29. Ну, фактычна можна. Інфекцыя, якая адбіваецца на маім узроўні спажывання чаю. Хаця, в прынцыпе, мой узровень спажывання чаю, ён мяжуе ўжо са злоўжываннем чаю. Таму, можа, гэта і добра, што яна адбіваецца. Так. 2 лайкі. Это я мяркую, значыць, што лайкі азначаюць, што ўсё добра відаць, чуваць. Каментароў не бачу. 10:30 у нас роўна на гадзінніку, такім чынам, у Празе, прынамсі. Такім чынам, дарагія сябры, прывітанне. Я думаю, што мы можам пачынаць. Вось. Сёння ў нас працяг ўсё той жа тэмы будызм і сюррэалізм. Але такі, вельмі цікавы для мяне асабіста, прынамсі, надзвычай цікава было рыхтаваць гэты стрым. Таму паглядзім зараз, што з гэтага атрымалася. Такім чынам, пачынаем з цытаты, як і заўжды. Сфера мастацтва нашмат шырэйшая за дадзеную рэальнасць. Мастацтва нараджаецца з недастатковасці рэальнасці. Калі рэальнасць квітнее і дасягае даляглядаў, расчышчаных мастацтвам, калі яна губляе каштоўнасць як падмурак мастацтва, тады новая, іншая рэальнасць паўстае ў месцы іхнага зліцця. Рэальнасць і мастацтва – дзве стадыі бясконцай дыялектычнай эвалюцыі. Рэальнасць не спыняецца. Самае надзвычайнае мастацтва нейкай эпохі робіцца банальным у наступную, і нараджаецца новае мастацтва, уласцівае свайму часу. Кожная эра мае двайны аспект – сваю усталяваную форму і сваю форму ў ператварэнні. Кожная эра ёсць пераходам да наступнай. Таму мастацтва, створанае ў адну эпоху, непазбежна асуджанае на тое, каб саступіць месца мастацтву наступнай эпохі. Мастацтва ніколі не давяршаецца, яно няспыннае. Нават Дада з яго разбуральнымі намерамі засталося ў межах мастацтва. Нягледзячы на адмаўленне ўсіх традыцый і каштоўнасцяў, Дада ўсё ж было пэўным стылем жыцця. Яно не імкнулася да матэрыяльных вынікаў. Тым часам сюррэалізм ёсць наўмыснай, зручнай прыладай, што дазваляе нам шукаць і знаходзіць прыгажосць. Сюррэалізм тоіць у сабе бясконцыя магчымасці. Гэтым і апраўдваецца існаванне сюррэалізму як выразніка нашай эпохі. Сюррэалізм – свядомы і мэтаскіраваны механізм, што вядзе да знішчэння рэальнасці.
Нават калі ў сваіх формах ён запазычвае пазнавальныя абрысы, гэтае падабенства не галоўнае. Галоўнае гэта, што сюррэалізм адкрывае шляхі ў будучыню. Толькі з гэтага моманту мы можам казаць пра чыстае мастацтва. Сюррэалізм не проста візуальны, а яшчэ і інтэлектуальны феномен. Вось такі тэкст 1930 года. Каму ён належыць? Сам па сабе вельмі цікавы, так? Мы там адразу адзначаем некалькі такіх момантаў, даволі для нас цікавых і сімпатычных. Ну, напрыклад, што рэальнасць і мастацтва это дзве стадыі бясконцай дыялектычнай эвалюцыі, так? Бачым уплыў дыялектыкі, так, Гегель, вось гэта Aufhebung і так далей, знаёмая. Так, потым форма ў ператварэнні, так, знаёмая нам, беларусам. Ось нейкая такая форма ў ператварэнні. Это Абдзіраловіч амаль крышачку раней сфармуляваў лічыўся форму, але это даволі цікавая тут апазіцыя праводзіцца паміж усталяванай формай і формай у пераўтварэнні. Ну і вядома, знішчэнне рэальнасці, калі як бы ўзяць да ўвагі, што 30-ы год, то менавіта у тых жа поймах і у той жа год пра гэта напісаў у сваёй бачнай жанчыне Сальвадор Далі, так, што параноідальна-крытычны метад ён пакліканы як бы дыскрэдытаваць рэальнасць цалкам. Вось. А тут амаль тымі словамі напісана, што сюррэалізм свядома мэтаскіраваны механізм, што вядзе да знішчэння рэальнасці. Ну і хто ж гэта мог так вот это хораша напісаць, пры гэтым увесь час шукаючы як звязаць сюррэалізм з мастацтвам, што ў прынцыпе не было ўласціва французскім, напрыклад, сюррэалістам, хаця яны, як казаў Арто, несупынна ўсё-такі дзейнічалі на поле мастацтва і літаратуры. Дык вось гэты цудоўны тэкст называецца «Інтэрпрэтацыя сюррэалізму», і ягоны аўтар японец Харуя Кога, мастак і буддысцкі святар. Прынамсі па адукацыі. Ну як па адукацыі? Ён не скончыў, але ягоны бацька быў буддысцкім святаром у традыцыі дзюдо сю, не блытаць з дзюдо сюнь-сю, это яшчэ іншая традыцыя. Вось дзюдо сю. Але абедзве традыцыі належаць да школы чыстай зямлі. Цікавая такая плынь махаянавая. Вось, дык вось бацька быў гэтым святаром, а Харуя мусіў па ім успадкаваць, так сказаць, ягоны храм. Это абсалютна ў Японіі звычайная традыцыя. Тым не менш, усё пайшло не так, як планавалася, і Харуя пайшоў вывучаць жывапіс, спачатку заходнееўрапейскі, вось, але таксама японскі традыцыйны. Адным словам, ён вось ужо недзе у канцы 20-х гадоў абвяшчае сябе фактычна сюррэалістам, а потым піша вось гэты тэкст, які мы цытавалі. Значыць, на жаль, недоўга ён пажыў, так, ён нарадзіўся на год раней за Брэтона ў 1995, а памёр у 1933. Вось, зусім малады. Але пакінуў па сабе шмат карцін найперш, вось, таксама тэкстаў. І даследчыкі лічаць, што вось у ягоным разуменні сюррэалізму мы знаходзім водгукі буддысцкіх ідэй, якія вось ён са свайго асяроддзя як бы таксама ўспрыняў. Вось. Ну, у чым яны палягаюць, мы пабачым пазней. Вось, то бок, пра што ідзе гаворка, пра што сёння будзе весціся, што фактычна не толькі сюррэалісты цікавіліся буддызмам, вось, што як мінімум адначасова фактычна са з'яўленнем такой цікаўнасці, можа быць, там, павярхоўна-непавярхоўна сюррэалістаў да буддызму узнікае адваротная зацікаўленасць буддыстаў у тым, што такое, уласна кажучы, сюррэалізм. Вось. Ці буддыстаў некаторых, скажем так, творцаў, якія маюць вось гэты буддысцкі бэкграунд. Ну і большасць з іх, трэба сказаць, паходзіла з Японіі. Ну, гэта абсалютна не выпадкова, так? Чаму? Таму што на той момант 20-30-е гады 20-го стагоддзя Японія была адназначна самая развітая і самая, напэўна, паспяховая эканамічна краіна, традыцыйна буддысцкая краіна.
так. Усе астатнія як бы не маглі ніякім чынам канкураваць заходнім краінам, а вось Японія магла. Вось, і нават даказала гэта у вайне супраць расійскай імперыі, якую перамагла в 1905 годзе. А такім чынам, але зусім яшчэ, можна сказаць, недавно, до 1858 года Японія на працягу 220 гадоў заставалася закрытай краінай, так званай. Так? То бок у іх быў такі закон, што сапраўды яны не пускалі амаль іншаземцаў. Там было проста некалькі кропак, на якіх яны ўтрымлівалі сувязі там са знешнім светам, перадусім з галянцамі. Ось, каля Йокагамы там была такая выспа, штучная выспа, на якой знаходзілася галянская місія. Вось, по-моему, Дангаку называлася па-іхнаму, вось, чужынцы. Усіх астатніх яны павыганялі, мы пра гэта гаварылі ў стрыме «Беларусь і буддызм», пра дачыненні японцаў з езуітамі, у прыватнасці, з партугальцамі і так далей. Вось, такім чынам была закрытая краіна. Потым у 1958 годзе, крышачку раней ужо, 53-54, прыехалі ці прыплылі амерыканцы, вось камадор Пэрі такі, яны прымусілі японцаў пагадзіцца на адкрыццё партоў, і пачынаецца фактычна рэформа, трансфармацыя японскага грамадства, якое ўсё больш і больш перастае быць традыцыйным і набывае заходнія рысы, пераймае заходнія рысы. Не ўсё гладка адбываецца. Ну, напэўна, усе глядзелі фільм там «Апошні самурай», там што-небудзь такое. Вось так, это вот у гэтым духу. І фактычна была грамадзянская вайна, вось, але урэшце усталявалася вось гэта эра Мэйдзі. Вось, і Японія выдалася шляхам даганяць, што называецца, заходнія каланіяльныя дзяржавы. Вось, пачынаецца вывучэнне заходніх, навукі найперш, філасофіі, вось, але ў тым ліку мастацтва, так? І па-японску заходняе мастацтва – это йога. Вось, японцы пачынаюць вывучаць йогу. Вось, але йога – это не тое, што мы прывыклі, вось, лічыць. Па-японску это якраз заходняе мастацтва, і вось многія мастакі якраз праходзяць гэтым курсам. Вось, тым часам і адваротны ўплыў адбываецца. То бок на захадзе ўзнікае штосьці, што вядомае пад словам жапонізм. Французскае слова, вось, такое не самае, напэўна, з нашага гледзяча мілагучнае, вось, а гэта проста азначае мода на Японію. Асабліва яна закранула імпрэсіяністаў, вось, і абсалютна, бясспрэчна, што Мане, Дэга, Ван Гог і іншыя, яны так ці іначай, Лаўтрек, там, Рэнуар, усе, вось, так ці іначай аддалі даніну японскім уплывам. Кіёэ, вось гэтыя ўсе гравюры, карцінкі і гэтак далей. Такім чынам, то бок, это, здаецца, дробязь, але гэта не слабы ўплыў. То бок, як бы тое, што лічыцца сёння вось эмблемай, можна сказаць, еўрапейскага жывапісу, у прыватнасці французскага, так, вось гэты самы імпрэсіянізм, ён мае часткова ўсходнія карані. Вось, значыць, што яшчэ там? Мода на Японію захоўвалася, так, і на пачатку 20-го стагоддзя, так. Ну, мы ведаем, хто там любіць оперу, да, вот это Чио-Чио-сан, мадам Батэрфляй, да. Вось 904 год, мы ведаем, што Максім Богданович напісаў «Дзве танкі», нават. Вось, і гэтак далей. Вось, і ў Францыі спрабавалі пісаць у жанры хоку, напрыклад, да, ці хайку. Вось, тыя паэты, якія пазней былі вось у гэтай сюррэалісцкай групе «Ле Гран Жо», «Вялікая гульня», яны таксама гэтым займаліся, як бы спрабавалі выказаць вось гэты момант у трохрадкоўі. Это вот падобна штосьці да таго, як Брэтон вось гэтыя фразы свае перад сном ці пасля сну занатоўваў, так? Так і тут. Яны імгненна спрабавалі выказаць нейкі мімалётны настрой. Вось, як я казаў, у Японіі была мода на заходнюю філасофію, перадусім нямецкую класічную філасофію, так, на Гегеля, дыялектыку. Узнікае кіёцкая школа, вельмі вядомая, якая спрабуе менавіта змірыць традыцыйны японскі светапогляд менавіта з Гегелем найперш, з дыялектыкай ягонай. Вось,
Што ў мастацтве? У мастацтве шмат чаго адбываецца. Ну, трэба адзначыць такі кур'ёзны факт, што ў мастацтве у двадцатых гадах ужо выявіўся уплыў футурызму найперш. І прычым не абы-якога, а расійскага футурызму. Вось. Ну, Расія, так сказаць, найбліжэйшая да Японіі заходняя краіна. Вось. Ну, это як бы по факце так і ёсць. І я як бы, в прынцыпе, лічу Расію як бы перыферыяй захаду, як і многія іншыя даследчыкі лічаць, то бок ёсць. Можна з гэтым спрачацца, вядома. Вось. У нас гэта не меркаванне не пераважнае. У нас Расія это азіятчына, вот всё такое. Вось. А вот для японцаў, напрыклад, для тых самых азіятаў, вось для іх Расія гэта была проста правадніком прагрэса вось гэтых усіх заходніх ідэй. І сярод іншага такой рэчы як футурызм. Вось. Хаця мы ведаем, што расійскі футурызм быў такі вельмі спецыфічны. Вось. Тым не менш яны залічваюць сябе да футурыстаў. Дык вось быў такі таварыш як Давід Бурлюк, сябар Маяковскага, паходжаннем з-пад Харкава, вось, ну, то бок умоўна расійскі футурыст. Вот, але мова ягонай творчасці была расійская. Вось, плюс ён яшчэ быў як мастак вельмі плённы, просто вот не ведаю, колькі ён карцін, там десяткі тысяч, здаецца, намаляваў. Ну, я калі пра яго чытаў, думаў, бляха, это такі вось наш як бы расійскі Зміцер Вішнёў. Вот. Не толькі плённы літаратар, але яшчэ мастак. Прывітанне Змітру перадаем. Вось. Дык вось Бурлюк падчас грамадзянскай вайны уцякае разам з белай арміяй, так сказаць, на ўсход. Вот, отступление, так, белогвардейцев, там, чехословацкий корпус рухается по чыгунцы, так, амурской. Ну, и одним словом, конец концов, апынается ён во Владивостоку. И вось Владивосток, так сказать, ён такі вот у 1918-20 годзе, так, там жыў Бурлюк, і ён вось ператвараецца ў такі вось цэнтр культуры, можна сказаць, альтэрнатыўны, так, ад якога проста далёка ўсе вось гэтыя там змаганні, так, вайна просто. Ну, людзі просто з'язджаюць, уцякаюць і жывуць там, в прынцыпе, тым жа як бы дарэвалюцыйным, што называецца, можна сказаць, жыццём. Ось, і у тым ліку мастацкім. І вось Бурлюк там, значыць, ладзіць чытанні, там, выставы. Вось. Згадваў ягоны сябар, значыць, Мікалай Асеяў. Гэта я, дарэчы, прачытаў у Яўгена Дземянка. Ёсць такі адэсіт, выдатны пісьменнік, вось, і знаўца мастацтва. Ну, найперш вялікі адэскі патрыёт, вось, але волею лёсу мы знаёмыя асабіста, ён жыве ў Празе. Вось, пашанцавала. І вось ён напісаў цэлую кніжку пра Бурлюка і пра ягонае сямейства. Вось, і цытуе там розныя рэчы, вось, сярод іншага ўспаміны, напрыклад, Асеева. Вось, значыць, калі яны ладзілі выставу футурыстычных карцін ва Владзівастоку, штосьці вот не падабалася там Бурлюку. Вот ён хадзіў, кручыўся і думаў такі: ніхто не прыйдзе, там кшталту, это людзям не цікава, у іх іншыя праблемы. Вось цяпер, але потым знайшоў выйсце, значыць, узяў шкарпэтку, нейкую там сваю, не самую чыстую, што называецца, прыцягнуў просто цвіком яе прыбіў там да халсціны, вот, і так пакінуў такі: о, вот это супер. Вось, а все такія: что вы делаете, Додя? Давид его звали, да? Ось, ну, а Додя ему и кажа: Коля, вы ничего не поняли. Это будет гвоздь выставки. У этого носка будет давка, о нем станут писать газеты. На выставку придет весь город. Здесь будут толпиться зрители и гадать, что хотел этим сказать художник. Ось. И действительно, мовляв, все таки было, как предвидел Бурлюк. Ось. Одним словом, ну, тут трэба згадаць пра палеміку паміж Дада і футурызмам, ну, мы пра яшчэ будзем казаць. І тут усвядоміць, што, ў прынцыпе, футурыст Бурлюк зрабіў такі, ў прынцыпе, даволі відавочны дадаісцкі жэст, якім быў славуты ў тыя самыя часы Марсель Дюшан. Окей, але у Владзівастоку ён не запыніўся і пераехаў у Японію.
у 20-м годзе. Чаму? Ну, відавочна, таму што фронт набліжаўся, чырвоныя перамагалі, вось, і стала яму ясна, што пакуль там Маяковскі, так сказаць, ягоны сябар пісаў агітацыйную паэзію, то Бурлюк вырашыў ўсё-такі ад граху падалей з'ехаць. Ось, і натуральна з'ехаў ён в Японію, дзе і пражыў 2 гады. Вось, ну і вакол яго там сфармавалася пэўнае кола. Вось, ну і вось футурызм, так сказаць, стаў падзеяй. Ужо ў 21 годзе мастак Тай Камбара японскі, значыць, зрабіў выставу і апублікаваў маніфест, так? З 12 пунктаў маніфест школы японскага футурызма, які называўся Дай иккай камбара сенгенсе. Ці сё, сенгенсё. Вось так вот. Прабачце мою японскую, я абсалютна ёй не валодаю, але я буду чытаць так, як вось на кірыліцы ці на лацінцы напісана. И вот в этом манифесте говорят: художники, уйдите, критики, уйдите, искусство абсолютно свободно. Нет ни стихов, ни картин, ни музыки, есть только творчество. Искусство абсолютно свободно. Свобода его форм абсолютно. Психика, эмоции, звуки, запахи, цвета, свет, похоть, движение, давление и сама реальная жизнь. Все это не может не быть содержанием искусства. Любой материал, любая форма не будут бесполезны на пути творчества. Ось такі ён японскі футурызм. Ось. Што ж, была пара маніфестаў, параўнаем гэта з наступным маніфестам. Але ўжо не футурыстычным. Дада дэкляруе ўсё і адначасова ўсё адмаўляе. Што бясконцасць, што нішто, гучыць аднолькава, як цыгарэта, нагавіцы ці слова. Усё, што паходзіць з фантазіі, сапраўднае. Усякая мінуўшчына ўтрымліваецца ў будучыні пракіслай соевай пасты. Калі вобразы, недасяжныя чалавечаму ўяўленню, могуць узнікаць у камені ці ў галаве сардзінкі, у такім разе і чарпак або котка маюць дар уяўлення. Дада бачыць я ува ўсіх прадметных рэчах. У трымценні паветра, у агідзе да мікробаў і ў водары слова я. Ува ўсім гэтым дада бачыць я. Усё непаўторнае. Выказванне, што ўсё ёсць усім, паходзіць з будавых відзежаў. Дада бачыць усё ува ўсім. Таксама проста надзвычай цікавы тэкст, такі з элементамі аўтаматычнага пісьма, відавочна, але это нас не павінна здзіўляць, таму што яшчэ цара казаў, так, што думка нараджаецца ў роце. Значыць, і што мы там бачым? Даволі цікавае сцверджанне, што дада бачыць я ва ўсіх прадметных рэчах. Это як? Што за я ва ўсіх прадметных рэчах? Ну, это так перакладзена. Насамрэч маецца на ўвазе, відаць, тэорыя Догена, які казаў, што буддава сутнасць, вось, альбо свабхава, як бы сутнасць наогул, так, ну, лічыцца, што свабхавы няма, так, у дхармах. А вось Доген лічыў, што буддава сутнасць, Buddha nature, што яна не толькі ў жывых істотах знаходзіцца, а ува ўсіх наогул прадметах. І што яны не тое, каб яе маюць, там, па перакладзе, там, дзеяслов не to have, а to be, а яны ёсць гэтай сутнасцю. То бок такое адчуванне, што ён больш яшчэ махаяніст за махаяна ці там за йогачару, то бок ён фактычна лічыць, што ўсе проста рэчы, як бы, так, это, як это сказать, ну, это нават уже не політэізм, это просто ось, ну, это дагенаўская інтэрпрэтацыя, яна даволі складаная, але вот это адзін з яе галоўных пунктаў. Это чыста японская фішка. Такога проста у кітайскім дзэне не было. Это ягоная рэч. Вось, Доген заснавальнік школы Сото-дзен. Вось, вядомы. То бок, што рэчы не маюць буддаўскую уласцівасць і сутнасць, а рэчы самі па сабе ёсць гэтай сутнасцю. І вось мы бачым, што чалавек японец паўтарае тое самае і прыпісвае гэтае стаўленне дада толькі, а не Догену. Ён кажа: дада бачыць я ва ўсіх прадметных рэчах. Неверагодна. Вось. Потым ён піша, што выказванне, што ўсё ёсць усім, паходзіць з будавых відзежаў. Так, абсалютна дакладна. Гэта паходзіць з Аватамсака сутры, ну, вось, сутра кветкавай гірлянды, надзвычай папулярная, надзвычай здаравенная проста сутра, якая ёсць кампіляцыяй многіх, як бы, іншых. Яна там, ну, это проста як, вот, напэўна, самая вялікая з такіх апакрыфічных, што называецца, махаянавых сутраў,
буддыйскіх, у якой ужываецца метафора, вядомая метафора так званай індравай сеткі, якую любяць ужываць. Значыць, што это індравая сетка? Это вот нібыта увесь свет, усе існасці, так, яны як дыяманты, такія шматгранныя. І кожны з іх адлюстраваны ў кожным. То есть это сетка, якая просто у якой усе элементы люструюць адно аднаго, такое просто супер нейкае мноства. Вось. Дык вот, тое, што Дада бачыць усё ва ўсім, гэта і прызнаецца, што это паходзіць з буддавых відзяжаў, ну прынамсі з буддысцкіх тэкстаў, гэта менавіта вось адтуль, то бок это ўсвядомленае запазычанне. Што за такі маніфест зноў жа? Аўтар Сінкічі Такагаші. И манифест 22 года называется «Декларация гучыць дадаіст». Вось такая назва. То бок ён сябе залічвае да дадаістаў. Ось. Значыць, калі верыць даследчыцы Маджэле Манро, которая лічыцца адной з найлепшых, значыць, спецыялістак па мастацтве Японіі, авангардзе японскім, так, яна кажа, што Сінкічі Такагаші быў адзіны перадваенны японскі аўтар, што адкрыта звязваў сваю творчасць з артадаксальным цараўскім дадаізмам, так, і пры гэтым звязваў гэта з буддызмам. Чаму? А таму што ў 21 годзе, за год да напісання гэтага маніфеста, Сінкічі стаў паслушнікам у школе Сінгон. Буддыйская школа вельмі спецыфічная, яна не належыць да дзену. Гэта школа, якая мае тыбецкія фактычна карані, ось тыбецка-індыйскія, і даволі рана трапіла ў Японію, была адной з першых і захавалася там. Вось, то бок яе не закранула вось гэта пазнейшая дзенавая хваля, якая потым прыйшла ў Японію. Вось, сам гэта такі, можна сказаць, эзатэрычны буддызм, так? Блізкі да тыбецкай ваджраяны. Часам яго апісваюць як 3 словамі, так, на М: мудра, мантра, мандала. Ось, то бок нейкія такія містычныя, можна сказаць, рытуалы, практыкі, ось, якія ну, у дзене па-іншаму проста разумеюцца і выкарыстоўваюцца. Ось, хаця таксама ёсць. Вось. Дык вот, Сінкічі Такагаші, значыць, ён прыпісваў з'яўленне Дада ў Японіі буддысцкаму бэкграунду японцаў, а не хаатычнай і рэвалюцыйнай сітуацыі пасля землятрусу 23 года. Ну так, таму што ён сам раней дайшоў да дадаізму, так. Вось, паралельна з футурызмам, як іншыя даходзілі да футурызму дзякуючы Бурлюку. То бок, ну, мы бачым розныя ўплывы розных краін, просто кожны са сваёй краіны, там, з Брытаніі, Францыі, з Расіі, вось, кожны прывозіць нейкую сваю модную плынь і стараецца даказаць, што яна самая лепшая, вось, лепшая за астатнюю. Вот. Але што цікава, што за хаатычная рэвалюцыйная сітуацыя пасля землятрусу 23 года? Вось, быў такі землятрус, вялікі землятрус у Канто, падчас якога загінула амаль 150 000 чалавек. Вось, былі знішчаныя Токіё, Йокагама, вось гэтая агламерацыя вялікая вельмі пацярпела. Ось, і што піша Манроў, што гэты землятрус прыраўніваецца да траўмы Першай сусветнай вайны, якая стала палітычным фонам з'яўлення крытычнага авангарду ў Еўропе. Вось. Ну так, можна сказаць, што гэты землятрус сапраўды паспрыяў вось такому як бы абуджэнню грамадства японскага, так? То бок гэтыя заходнія ўплывы, усякія такія радыкальныя рэвалюцыйныя ідэі пачалі больш, але яны былі ўжо да гэтага, трэба сказаць, так? Вось, то бок анархізм, я не ведаю, марксізм, як мы бачым, Дада і футурызм, это ўсё ўзнікла ўжо, в прынцыпе, раней. Тым не менш, нельга недаацэньваць значэнне вось гэтых як бы сацыяльных катаклізмаў, так, на гэты працэс. І, значыць, як гэта Сінкічі, значыць, тлумачыць, так, што менавіта нейкая буддысцкі бэкграунд, то бок нейкая такая чуйнасць адмысловая ў японцаў была ўжо загадзя, так, для гэтага авангарду. Вось. Ну, ён фактычна паўтарае тое, што сказаў Цара, то бок цытуе Цару, так, а Цара ў 22 годзе напісаў, значыць, там, у адной са спробаў вызначэння Дада ён напісаў: «Дада зусім не мадэрновая мастацтва, так, это хутчэй вяртанне да рэлігіі квазі-буддысцкай абыякавасці».
Дада штучна падсалоджвае рэчы, матылі вылятаюць як снег з чэрапу фокусніка. Дада гэта нерухомасць, яно не разумее жарсцяў, піша цара у 22 годзе, ужываючы слова квазібуддысцкая абыякавасць. Ну, вось, ну нешта ў гэтым ёсць, так, асабліва калі мы параўнаем это з сюррэалістамі і з іхнім стаўленнем да жарсцяў і эмоцый, з этой вось палымянай адозвай Антонена Арто да Далай-ламы, так, у 25 годзе, значыць, і наогул з іхнім дыскурсам усім, то можна сказаць, што Дада, ў прынцыпе, ну, для таго, каб сцебацца і здзекавацца, то трэба ўсё-такі захоўваць пэўную дыстанцыю, то бок, і як бы крышачку ставіцца з пэўнай, як ён кажа, квазібуддысцкай абыякавасцю да гэтага. Ну, квазі тут, в прынцыпе, цэнтральнае слова, ну, вось, таму што як бы сапраўды вось гэтае атаясамленне будызму з абыякавасцю, ну, это просто адно з найвялікшых заходніх клішэ, вось, і як бы абыякавы буддыст это, в прынцыпе, гаўняны буддыст, можна сказаць, але як бы на захадзе лічыцца, што вот это знешні такі, да, сапраўды, это знешні спакой, это узнёсласць, якая ўласцівая выявам, у тым ліку, так, буддыцкім, вось, што яна як бы з'яўляецца адначасова як бы такой квінтэсенцыяй, то бок такім усходнім варыянтам квіетызму, так, ці чагосьці такога. Ну, это адзін са складнікаў, але як бы не вычерпваецца буддызм квіетызмам. Вось. Ну, не будзем пра гэта спрачацца, але прынамсі вот цару гэта пасавала у ягонай спробе вызначэння Дада, так, таму што гэтых спроб было шмат, і Дада, ў прынцыпе, это вось як піша это Кагаші, так, у сваім вызначэнні. Это, в прынцыпе, што заўгодна, яго кожны можа вызначыць па-свойму, таму што, ну, яно як бы не мае, да, пэўнага значэння. Фактычна гэта набліжае яго крышку да буддысцкай пустаты, так, шуньяты. Там можа быць што заўгодна. Кводлібет, так. Вось. Дык вось у той час, як я ўжо сказаў, адбываецца пэўная канкурэнцыя паміж Дада і футурызмам, так, у Японіі. Ось. Футурысты прыйшлі першыя, а тут хоба, і нейкая Дада з'яўляецца. І вось, значыць, Бурлюк з'язджае у 22 годзе, з'язджае ў ЗША, там ён фактычна жыве да канца жыцця. Вось, тым не менш, ён пакідае па сабе пэўны след у Японіі, значыць. У 23 годзе мастак Таканоры Кіносіта разам з Бурлюком выдалі супольную брашуру «Мирайхато ва Котаэру». Это означает, что такое футуризм? Отказ. Отказ на что такое футуризм. У якой сцвярджалі, што Дада, цікава, што па-японску это Дада, это азначае штосьці накшталт дзіцячай такой капрызлівасці, капрызнасці, упартасці, так? Вось, Дада. Што вось гэтае Дада, яно мае тую ж вартасць, што і дзіцячыя малюнкі. Вось. Яны казалі, што творы Дада, яны чыста фармалісцкія і без тэмы, то бок не маюць ніякай тэмы. Ну і піша Манро, што такая інтэрпрэтацыя надзвычай падрывае як бы гэты радыкалізм Дада, так, таму што Дада прыйшло як нейкае радыкальнае плынь, а тут хтосьці як бы вось футурысты гэтыя япона-украінскія пасцібаліся і сказалі, што это, ну, это просто як бы нейкае глупства дзіцячае, просто калякі-малякі, не шукайце ў гэтым нічога большага. Вось, хаця, ну, як бы выглядае як вельмі радыкальна і рэвалюцыйна. Вось. Ну, гэта, натуральна, не спрыяла, скажем так, уплыву Дада. Вось. З гэтай ацэнкай, ну, пагаджацца не абавязкова, але проста нагадаю, што я калі чытаў, мяне успомніў, значыць, фразу Сальвадора Далі якраз, так, які казаў, што, значыць, мяне ніколі не цікавілі дзеці, але яшчэ меней мяне цікавяць дзіцячыя малюнкі. Абсолютно не меў ніякага сантыменту, як бы паразумення да, ну, мы ведаем, што ён быў і, в прынцыпе, не быў прыхільнікам аўтаматызму брытонаўскага, вось. Ну і такога вось стаўлення дадаіцкага таксама не, хаця, в прынцыпе, што цікава, ён у Амерыцы потым пасябраваў з Марселем Дюшанам. Ну, Марсель Дюшан ужо як бы стаў на той момант таксама як бы сюррэалістам, ось, але так, это такое даволі цікавая, в прынцыпе, ацэнка, да. Ну, вось, але ёсць вось у дадаізме вось гэты момант, вось гэты такой проста вот блаженства, вот это, юродзівасці такой, так, вот, што, в прынцыпе, я думаю, як бы, калі мы казалі пра бумбамліт там у першай частцы гэтага стрыму, то, в прынцыпе, гэта як бы дапамагала па-свойму як бы это ўспрымаць, ну, ці прымаць нават гэта, да, ты в шырокам грамадстве. Ай, ну што там, это самае, вот дзеці гуляюцца, так, это гульня проста, ну,
як да этого ставіцца? Ось, так сказаць, вот, да, хай будзе, так сказаць. То бок, гэтым натуральна як бы любы рух, ён сябе так крышачку заганяе ў такую падлеткавую катэгорыю, в прынцыпе, калі ўжо не зусім дзіцячую, это як бы не ёсць зусім. Ну, але гэта як бы пытанне заўсёды, да, як бы як будзе грамадства рэагаваць, як будуць зразуметыя вашыя намеры і словы, так? Нам не дано прадугадаць. Вот. Такім чынам, значыць, мы бачым зноў жа вось гэта такое крышачку напружанне, пра якое мы казалі, паміж вот гэтым вот no future дадаіцкім, такім панкаўскім, так, і вось і паміж вось гэтым прагрэсіўным, суперпрагрэсіўным футурызмам, так. І ідзе там такая вот барацьба тэарэтычная, але як мы бачылі, да, вось паводле этого прыкладу са шкарпэткай, як бы, ну, часам яны робяць абсалютна тое самае, тыя самыя рэчы проста тлумачаць па-іншаму, так. То бок як бы такое супадзенне, так. Вот. Ну, як бы за гэтымі гульнямі можна назіраць, вось, камусьці доўга, хтосьці камусьці як бы не так доўга падабаецца на за гэтым всім назіраць, але як бы, ну, з'явы, так сказаць, гэтай з песні не выкінеш, ось, з гісторыі мастацтва. І значыць, у Японіі тое самае, значыць, ужо ў 23-м годзе, там не адзін быў гэты дадаіст, але ўжо Такагаші, але ўжо ў 23-м годзе стварылася група дадаісцкая МАВО, і яна арганізуе выставу. А выстава праходзіць у буддыйскім храме, не абы-дзе. Мы бачым тут такое, значыць, спалучэнне авангарду і буддызму. Ось. І тут, значыць, у 24-м годзе група МАВО пачынае выдаваць аднайменны часопіс. І там яны, значыць, зноў жа маніфест, і зноў яны, а это 24-й год, это фактычна год з'яўлення першага маніфесту сюррэалізму. Ось, паралельна ідзе развіццё. Ось тут японцы такія вундэркінды, у гэтым сэнсе не адставалі. Значыць, што яны пішуць у маніфесце, як сябе вызначаюць? МАВО – гэта крымінальная групоўка, лянівыя як паршюкі, як трава, як трымценне сэксуальнай прагі. Мы апошнія бомбы, што падаюць як дождж на галовы ўсіх інтэлектуальных злачынцаў гэтага свету, улучна з буржуазнымі клікамі. Бомбы там просто мы кидаем на головы, так, і Манроу піша, што это нагадвае тое, што Брытон будзе апісваць у другім маніфесце 30-го года у памяць пра Ваше як найпрасцейшы сюррэалістычны ўчынак на ўдачу страляць з рэвальверу ў натоўп. Ну, это такая як бы брытонаўская метафора, вось, што ну, ён там яшчэ круцей піша, што як бы, ну, ён проста згадвае Жака Ваше, які сапраўды, як мы казалі, адзін з ягоных такіх выступаў эпатажных, калі ён там прыйшоў на спектакль, значыць, не памятаючы яго ўжо там аўтарства, ці то Апалінэра нават, ці каго, і проста і з рэвальверам пагражаў, што зараз публіку эту ўсю пастраляе, як бы, да. Ну, кажу, тады это яшчэ ўспрымалася, хаця і тады былі тэракты, але як бы это ўспрымалася такая выхадка, вось, нікога ён там не застрэліў, вот, на шчасце. Але Брытон это згадваючы піша, што вот, маўляў, это самае, што часам грамадства настолькі ўжо даводзіць проста да адчаю чалавека проста, што вот няма нічого дзіўнага, калі б нехта захацеў проста схапіць рэвальвер, выбегчы і пачаць проста так страляць. А той, хто гэтага не разумее, ён кажа, дык ягонае месца ў гэтым натоўпе, і типа там з жыватом на ўзроўні рулі рэвальвера. Дакладная цытата. Ну, Брытон любіў гэтыя заявы такія, сказаць, перабольшаныя. Вось гэта як бы мы бачым, што японцы нешта падобнае выказваюць, ну, это такая як бы павярхоўнае падабенства, але проста там ёсць бомба, да, што як бы яны выказваюць раней за Брытона, але не ў гэтым справа, это проста як бы метафора ці паказнік, ну, стана грамадства, на якім адбілася ў тым ліку і той жа землятрус адбіўся, так, і ўсе вось гэтыя палітычныя метрэнгі, так, это вось уздым японскага нацыяналізму, так, вось гэтай дзяржаўнай палітыкі, якая, ў прынцыпе, не трывала ніякага іншадумства. Ну, вось, то бок, так, это былі маладыя людзі, якія проста супрадзейнічалі па-свойму сістэме. Ну, там былі палітычныя, фактычна, пакаранні смерцю ў той час, так, нават быў Гуда Учыяма, напрыклад, буддыйскі святар, быў пакараны за тое, што заклікаў там да забойства імператара, вось.
Ён быў анархістам. Вось, ён быў адзін з першых анархабудыстаў, можна сказаць. Ось, ну і іншыя, так, там змагаліся, японскія нацыяналісты вельмі моцна змагаліся з левым рухам прыватнасці. Сугаку Канну, так, і Немуш таксама. Ну, адным словам, цэлы шэраг людзей. Вось. Такім чынам у Японіі дадаізм як бы быў, і ён як бы ўспрымаўся таксама як такі пэўны як бы момант радыкальнага руху, так. Калі футурысты называлі дада бясшкодным, так, то японскія ўлады лічылі дада небяспечным, палітычна радыкальным. Вось. Тым часам, як пазней сюррэалізм успрымаўся як менш палітызаваны і менш разбуральны за дада. Ну, это вельмі дзіўна, але это факт, таму што як бы сюррэалізм быў як бы даволі левы таксама ад пачатку, а потым нейкі час зусім ужо. Вот. Ну, это мы пабачым пазней. Вот. А тут, вяртаючыся да Сінгіці Такагасі, што вось гэтае ягонае адчуванне блізкасці паміж дада і будызмам, вось ягоным разуменнем будызма ці квазіблізкасць, да, як казаў, што вось менавіта гэта прывяло да адыходу ад дадаізму, так, парадаксальна. У 26-м годзе ён прыйшоў да высновы, што дада гэта не што іншае, як рудыментарная версія дзену. Вось. Ну, так, зноў жа, агульныя рысы там ёсць, і гэтая дзенаўская спантаннасць, так, это агульная рыса як у дадаізме, так і ў раннім сюррэалізме брэтонаўскім. Это безумоўна. Вось. І вось таму вось гэтая блізкасць яна таксама спрыяе таму, што дада як бы адыходзіць паступова, а сюррэалізм як новая мода, толькі што ўзнікла ў 24 год, маніфест першы сюррэалізма, яна паступова пачынае як бы выцісняць усе астатнія плыні, і як бы сюррэалізм захоплівае Японію, ці прынамсі мазгі японскіх творцаў, так. Хуткі наступ сюррэалізму да 26-го года ўжо адсунуў у цень зацікаўленасць дадаізмам, які дадаізм у Японіі ўсё яшчэ толькі нараджаўся, так, піша Монро. То есть так вот і адбылося. І вось нават і адзіны японскі дадаіст перадваенны Сінкіці Такагасі адышоў ад дадаізму, сказаў, што калі ёсць дзен, навошта нам дадаізм, так. І, значыць, Сюдзо Такігуці, галоўны тэарэтык японскага сюррэалісцкага руху, апісваў сюррэалізм як працяг і наступніка дадаізму. Так вот яны разумелі. Ну, человек любит себе рассказывать истории. То есть там, калі ў сапраўднасці это быў разрыв паміж брэтонам і царам, то японцы ўспрымалі гэта як працяг адно пасля другога. Вось, і бачылі вось гэтыя агульныя рысы. Цягам сваёй усесветнай экспансіі сюррэалізм выявіўся дастаткова гнуткім, каб асіміляваць розныя культурныя бэкграунды і расшыраць іхным коштам слоўнік сюррэалісцкага мастацтва, піша Монро. Гэта абсалютна слушна. Сюррэалізм это інтэрнацыянальная з'ява. Вось мне не дасць брахаць энцыклапедыя, якую тут International Encyclopedia of Surrealism. Вось трохтомная вельмі выдатная крыніца, я шмат адтуль узяў, і цікава, што я ў ёй нават паўдзельнічаў. Яна выйшла ў 19-м годзе. Вось, і я там як гішпаніст, значит, напісаў 3 артыкулы пра лацінаамерыканскіх аўтараў, вось, блізкіх да сюррэалізму. Картасар, Пісарнікі і Людвік Селер. Вось, так што рэкамендую, это выйшла ў выдавецтве Bloomsbury. Вось, ну, дарагая рэч, але мне даслалі як суаўтару. Вось, вельмі карысная кніга. Дык сапраўды это так. І вось што сюррэалізм ён куды не прыходзіў, паўсюль асіміляваў тое, што там ужо было, вось, зліваўся з мясцовымі ўплывамі, і гэта ў прынцыпе яднае яго з будызмам. Бо будызм, в прынцыпе, рабіў тое самае, так. Мы ведаем, колькі розных будызмаў і формаў будызму ёсць. Вот, яны ўсе такія непадобныя, і кожны лічыць сябе самы правільны. Вось, а тым не менш яны паходзяць з аднаго ядра, так. Значыць, у прыватнасці ў Японіі былі такія 2 спосабы ўспрыняцця сюррэалізму. Значыць, першы гэта такі касмапалітычны і глябальны, а другі, умоўна, я яго называю мясцовы. Ну, вось. Думай глябальна, дзейнічай лакальна.
Вот, значыць, глябальны. Так, хто да яго належаў? Да яго належаў ужо згаданы Сюдзо Такігучі, так, это галоўны тэарэтык, так. Значыць, японскага сюррэалізму. Это паэт, мастацкі крытык, эсеіст вельмі плённы, так. Значыць, самы артадаксальны сюррэаліст, асабіста вельмі адданы Брэтону. Адзіны японец, уключаны Брэтонам і Эльварам у кароткі слоўнік сюррэалізму, які выйшаў пазней у 39 годзе. Вось. Ён быў адзіны. Чаму? Таму што ён з імі ліставаўся, падтрымліваў сувязі. Асабіста сустрэўся з Брэтонам падчас сваёй паездкі ў Еўропу толькі ў 58 годзе. Вот. І тое ён проста вот, быў агаломшаны просто Брэтонам чарговы раз, так, это яму ўжо было там за 50, 55 гадоў. Вот. І ён пачаў там ствараць нейкія каляжы там і ўсё з тым. Стары Брэтон натхніў старога Такігучі на тое, каб ён, значыць, больш актыўна займаўся сюррэалізмам, чым дагэтуль. Ось. І ён такі: "О, Брэтон змяніў маё жыццё". Ну, это самы час змяняць сваё жыццё, калі вам 55, сябры. Не забудьте. Вось, вспомніце мае словы. Вот, дык вось, Сюдзо Такігучі, ён проста стараўся японцам, дарэчы, мне напісана, што ён з Далі і з Дюшанам таксама сустракаўся асабіста падчас той паездкі ў Іспаніі. Ну, таксама важная рыса. Дык вось, на той момант у 20-х годах ён спрабаваў, значыць, патлумачыць японцам, значыць, сюррэалізм на падставе брэтонаўскіх тэкстаў. Вось. Ну і вось ягоная праграма фактычна амаль брэтонаўская паводле першага маніфесту. Значыць, па-першае, неадпаведнасць між мовай і значэннем. Ну, это тое, што Брэтон казаў пра разбіццё мовы і пра ажыўленне проста, як ён казаў, граматычны строй, значыць, ці лад, ці парадак фразы не здольны ўжо выклікаць нейкага такіх эмоцый, да? Значыць, страсення эмацыйнага, пісаў Брэтон. Ну, як бы, прабачце, ну як можа граматычны парадак фразы выклікаць нейкае страсенне? А значыць, калі трэба, каб выклікала, ну ўсё, тады значыць трэба фразу ламаць і рабіць ёй што заўгодна. Вось яны і спрабавалі. І вось адсюль узнікала гэтая неадпаведнасць між мовай і значэннем. Вось. Потым матэрыяльнасць мовы. Што это значыць? Ну, это значыць, трэба зважаць на, перадусім такі, на фанетычны бок, да, пісьма. Там Брэтон вельмі любіў вось гэты верш Рэмбо пра колер галосных, вось, і там у маніфесце таксама ёсць пра гэта пасаж. Вось, што мова ўздзейнічае яшчэ не проста на ўзроўні нейкім семантычным, але і на ўзроўні нейкім такім вот матэрыяльным, так. Это тое, што Гайдэгер пісаў потым пра мастацтва само па сабе, перадусім пра жывапіс. Вось, што жывапіс уздзейнічае не толькі як бы тэкстам, але і тэкстурай. Это значыць не толькі зместам таго, што там намалявана, а тым, што як, чым это зроблена і гэтак далей. Вось, то бок, ну, это так даволі, я думаю, важны таксама момант. Трэці пункт — это аўтаматычнае пісьмо, ён лічыць як бы галоўнай уласцівасцю сюррэалізму. Вось. Ну і чацвёрты, значыць, это змушэнне вобразаў да спалучэння, такога часта, ну, нечаканага, часам нават гвалтоўнага, так, спалучэння. Вось, і максімальнае пазбаўленне майго ўласнага літаратурнага густу і стылю, то бок асабістага нейкага літаратурнага густу і стылю. Проста вот пусціць на самацёк вось у гэтым аўтаматычным пасіўным трансе, так, і каб вось гэтыя рэчы там спалучаліся як мага больш нечаканым спосабам, так. Ну, вось гэта насамрэч ідэя не Брэтона, а ідэя Рівардзі, якую ён трымаўся проста вот ледзь не ўсё жыццё. Ну, яшчэ у шалёнай любові ён трымаецца этой ідэяй, што вот проста трэба ўзяць нейкія дзве рэчы, проста хоп, спалучыць, і з гэтага узнікне нейкая іскра, там, я не знаю, вот мышка проста і кніга проста хоп, спалучылі. Ой, які сюррэалісцкі вобраз узнік. Вау! Это, ну, уяўляеце, да, мышка там раскрываецца як кніга, там, ну, бежыць па полі, вот, прикрылася кніга як там слімак. Ну, просто это просто вот безмежнае поле інтэрпрэтацый, то, што буддысты называюць макіё. Значыць, такім чынам, вось гэтыя асноўныя рысы сюррэалізму паводле Сюдзё Такігучі. Ён быў такі, то бок, ну, стараўся быць верным, менавіта верны арыгінал французскаму, далёка не адыходзіў. Другі прадстаўнік вось гэтага глябальнага, такога касмапалітычнага, такога французскага як бы пераймання, значыць, сюррэалізму. Ну, это, дарэчы, важна, таму што людзі, якія мелі вось непасрэдны доступ да этого, яны мусілі валодаць французскай,
Вот. Ці ангельскай прынамсі, ну, карацей кажучы, заходнімі мовамі, вось, для того, каб пераняць менавіта чытаць крыніцы ў арыгіналах, вось, а не так, як Андрэ Бретон чытаў Фройда, да? Вось, а менавіта ведаць як бы, ну, тому што як бы узнікаюць розныя, трэба звяраць это все, так. Вот, тады магчымасці былі не такія, як сёння, я б сказаў, в этом пляне. Вот, таму значыць, это яны былі проста прадстаўнікі вось такіх вось адукаваных, скажем так, слаёў, так, якія маглі ездзіць у Еўропу, там навучацца ў Еўропе. Вось такія пераймалі манеры іхныя, некаторыя там потым заставаліся ў тым жа Парыжы і гэтак далей у эміграцыі. Вось то бок інтэлектуалы такія рафінаваныя. Ось. Таму яны былі як бы касмапалітамі па-свойму. Наступны быў вельмі важны дзядзька Дзюнзабуро Нісівакі. Вось, значыць, ён жыў у Брытаніі і ў Оксфардзе вывучаў эканоміку у 1923-25 годах. Ну, вось. І вось падчас гэтага знаходжання ў Брытаніі ён проста вось афігеў ад мноства самых розных мастацкіх школ, якія там буялі ў Еўропе, так. Значыць, спачатку, ну, в прынцыпе, як і многія, так, ён вызнаваў вот менавіта паэтыку Рывердзі, так, вось гэтую схематычную проста спалучэнне нейкіх слоў, да, ці вобразаў, пра якую я казаў, ці нейкіх рэчаў, прадметаў у адным вобразе. Дарэчы, мне такое адчуванне, я чытаў Рывердзі, мне такое адчуванне, што ён сам не трымаўся этой поэтики. Это просто Бретон ухапіў эту ідэю просто і як бы і насіўся з ёю. Вот. Это нешта, што заменяе метафору класічную. Вот насамрэч Рывердзі ён як бы па-свойму майстар метафоры. Вось. А вось гэтае разуменне метафоры, просто взять дзве рэчы, там што заўгодна просто там. Ну, яно крышку удасканаленае у Бретона потым вось у той же шалёнай любові, ён просто лічыць, што трэба спалучаць як бы два вобразы адной і той самай рэчы, якія аддалены ў часе, да, каб паказаць вось гэтае развіццё. Это больш цікава, это больш так это гносеалагічна, скажем так, ці я не ведаю, як сказаць, яно просто больш цікавае, плённае. Вот. А вось гэта просто вот схематызм спалучэння, вот такі вот класічны авангард, да, вот такое спрошчанае вельмі разуменне. Неважна. Значыць, Нісівакі ён пачаў пад уплывам этого ўсяго пачаў пісаць сам па-ангельску спачатку, нават выдаў у Брытаніі зборнік вершаў пад назвай «Спектрум». Вось, потым і па-французску ён пісаў, значыць, валодаў французскай разам з Ціру Яманака, такі быў таксама чувак, ліставаўся з Элюарам. Яны пераклалі магнітныя палі Бретона і Супо, так, у 29-м годзе ўжо на японскую пераклалі, нябы што. Вось, ну і далей скажу адразу, я вершаў Нісівакі не чытаў ні на якой мове, але чаму? Яны вельмі цяжка перакладальныя. Вось, інфармацыя, якую пра яго маю, я ўзяў з артыкула украінскіх даследчыкаў Александр Камаха, Ольга Ліцінска, Львоўская політэхніка, так. У 2018 годзе апублікавалі артыкул «Засады сюррэалістычнай паэтыкі Нісівакі Дзюнзабуро». Вось. Сюррэалістычная паэтыка – это кніга Дзюнзабуро, якую ён апублікаваў у тым жа 29-м годзе разам з тым перакладам Бретона. Значыць, што за кніга? Значыць, як ён разумее сюррэалізм, сюррэалістычную паэтыку, не проста так, так? Што ён гаворыць? Ён гаворыць, што галоўная праблема, значыць, паэзіі японскай, в прынцыпе, гэта цумаранаса. А цумаранаса – это можна перакласці як нудота. Фактычна нудота – канвенцыя, моўны код, да, вось такое канвенцыйнае як бы ужыванне мовы штодзённае. Тое менавіта супраць чаго і выступаў Бретон у першым маніфесце, так, калі пісаў, што это ўжо як бы нікога не кранае, нікога не ўзбуджае. Вось. Значыць, вось тая самая трэба імкнуцца вось да таго, што пісаў ягоны папярэднік, так, такі Гуччі, ну, сучаснік, пра якога мы казалі перад гэтым, што трэба імкнуцца да неадпаведнасці, да, паміж мовай і значэннем, шукаць арыгінальныя спосабы азначэння. Ну, мы ўсе ведаем гэта пад іншым поймам, як ён называўся, хто падкажа. Астраненне. Расійскія фармалісты прыдумалі такі пойм, ну, ось, як бы сказаць, адчужэнне, часам яго перакладаюць. То бок, як бы, па-іншаму цікава, што Шклоўскі, які пра гэта піша, ён знаходзіў прыклады гэтага астранення ў Талстога. Ну, ось, і падаваў Талстога як проста майстра
опісваць рэчы з дапамогай нетыповых канструкцый. І, в прынцыпе, можна пагадзіцца месцамі, так, это что там ён ставаў пасля бала, здаецца. Ну, адным словам, ёсць. Дык вот это тая самая мэта фактычна, да? То бок рэфармаваць мову пры дапамозе такога адчужэння, да? Крышачку пад іншым вуглом паглядзець на гэта ўсё. Вось, значыць, як гэта рабіў Нісівакі, так? В сюрреалістичній поезії розум повинен бути приголомшений незвичайністю відкритого перед ним поетичного світу і повністю занурений в розгадування загадок нової мови і нових семантичних зв'язків. Нісівакі досліджує досвід європейських сюрреалістів і встановлює, що в першу чергу деструктивна сила поетичного слова обрушується на логіку або здоровий глузд, а потім намагається знищити звичні естетичні та моральні ідеї. І незважаючи на те, що ідеї Нісівакі багато в чому були близькі європейському сюрреалізму, він досить скептично поставився до технік автоматичного письма, а також прагнув уникнути крайнього естетичного та етичного нігілізму, вважаючи, що знищення кодифікованої мови повинно здійснюватися за чітко вивіреним і продуманим планом. Ось такий був чувак. Продумано, що повинно бути. Не просто так. Прийти там, хоп-хоп, там, 2 штуки взяв і все знищив. Ні. Вось, то бок ён там кажа, незвычайнасць можна дасягнуць яшчэ іншым спосабам, яшчэ нейкім, так сказаць, разгадваннем загадак, як вы кажаце, вось гэтымі рэбусамі словамі, вось гэтай, это насамрэч блізка ўжо да імаджыстаў крыху. Вось, ну і грэшна прызнаюся, што я вельмі любіў у маладосці таксама гэтым займацца, пісаць у паўнамёках, так сказаць, як казаў Борхес, што намёк заўсёды больш красамоўны за просты выраз. Вось, ну, адным словам, это вельмі цікава. То бок это быў такі паэт, як бы інтэлектуал, такі, той, што у нас называюць кніжны паэт, такі поэта-доктус, да, той, который снуе гэтыя всякие загадки, як же это называли, я памятаю, обзывали там мою там поэзію недзе яшчэ даўней, што это нейкая поэзія, бляха-муха. Ну, типа интеллектуальная такая, типа вся вот эта побудова. Ну, одним словом, то, что я вычитал про Дзюнзабуро, так, Нісівакі. Значить, Нісівакі створював не традиційні поетичні образи, а метамовні одиниці, яка вбудовані як в японську, так і в давньогрецьку мову, а також у французьку і латинські мови, та знаходяться на межі зрозумілого японського і незрозумілого чужорідного, що повністю відповідає меті сюрреалістичної поетики Нісівакі. То бок шалёна, так? То бок ён розные, ну, як бы сам факт того, што, напрыклад, там, не ведаю, слова «да-да», напрыклад, да, можа мець некалькі значэнняў у розных мовах, так, недзе это конік такі, вось, недзе это там просто дзіцячае балбатанне, недзе это дзіцячы капрыз, недзе гэта як у румынскай, да, у царавай роднай мове это просто «да-да», як бы, значэнне згоды. То бок, як бы, это значыць, што можна з гэтым пагуляцца, так, і стварыць такую, як бы, звышскладаную моўную структуру, шматзначную, так, шматпавярховую. І вось гэтым відавочна займаўся Нісівакі, так. Вось, метамоўныя адзінкі стварае, так, прычым заўважце, якія мовы ён там ужывае. Ну, хто рабіў у заходняй паэзіі нешта падобнае? Эзра Паунд, так, не будем имаджистить на это. Значит, там, что там, японская, старожитно-грецкая, французская, латина, так, это стільки він мусив всього ведать, так, вот. Очевидно, що Нісівакі навмисно робить свої вірші складними для розуміння і прочитання. Сюрреалізм Нісівакі – це філігранна робота на рівні кожного слова. Ось. Сябры, уявіце, які японскі авангардыст шалёны. Вось. Ну, карацей, жыў ён доўга, пісаў вельмі плённа, і, карацей кажучы, вось гэтымі сваімі іншаказамі дзіўнымі, і намінавалі яго на Нобелевскую прэмію 7 разоў запар. Адным з тых, хто намінаваў, быў Юкіо Мішіма, так, вядомы. Значит, ну это уже было позднее, у старейшем узросте, когда он уже был, так сказать, вядомым. Это в 60-м, 61-м, 62-м, 63-м, 64-м, 65-м, 66-м годах. 7 разов человека номиновали на Нобелевскую премию. Думаете, что они ему дали? Нет, не дали.
Вось. А чаму? А таму што трэба прасцей быць і да людзей імкнуцца. Вось, а не свае там будаваць какие-то гульні шматмоўныя, яшчэ чаго. Вот. Адным словам, вось так, не пашанцавала. Я думаю, што это сапраўды паэт надзвычай складаны для перакладу і як бы хацелася б калі-небудзь яго пачытаць. Так, далёка мы зайшлі ўжо, мы пайшлі ў нейкую паэтычную тэорыю. Вот, скажу толькі, што многія вядомыя японскія літаратары яны пачыналі як бы у групоўках блізкіх да сюррэалізму, так. Ясунарі Кавабата, Кобу Абе, вядомыя імёны, вось гэтыя. Так, хто яшчэ належаў да гэтай вось касмапалітычнай плыні? Кансукі Ямамото, это быў фотограф, так. Ну, то бок, таксама па-французску размаўляў, то бок, ну, не толькі там былі паэты, вот, мастацкія крытыкі, але іншыя людзі. Ну, тым не менш, то бок мы бачым, да, сам факт, што як бы вельмі чуйна Японія ставіцца да ўсіх вось гэтых заходніх модаў. Вось, і ўжо ў 20-х годах вось такія ў іх рэчы выходзяць, перакладаюцца, маніфесты ўзнікаюць, так. Сюррэалізм там проста паралельна адбываецца развіццё. Вот, сюррэалістычная паэтыка, ўжо ў 30-м годзе выходзіць кніга. Вот. І тым не менш, калі мы возьмем сюррэалісцкую мапу свету, такую знакамітую, мы ўбачым, мапа свету 29-го года, што Японіі там як краіны няма. Вот просто няма. Зрэшты, як няма і Францыі, як няма Брытаніі, як няма Злучаных Штатаў, там на этой мапе адразу Мексіка пераходзіць у Канаду плаўна. Чаму? Таму што Японія была, сябры, на той момант імперыялісцкая дзяржава. І таму сюррэалісты сказалі: «Не, мы з імперыялістамі нічога не хочам, і для нас проста не існуе, яны не маюць права проста быць на мапе свету». І па выніку палову мапы там займае хто? Савецкая Расія. Ніфіга не імперыялісцкая дзяржава, там агромністая там краіна там будучыні, пераможнай рэвалюцыі, значыць, вось, карацей, перманентнай рэвалюцыі. Ні разу не імперыялісцкай ідэі, так, якая была закамуфляваная пад ідэю перманентнай рэвалюцыі. Вось, ну, это быў такі перыяд, пра які мы казалі, да, развіцця сюррэалізму, гэты флірт з камунізмам. Вось, тым не менш, нягледзячы на это, у Японии сюрреализм, можно сказать, квітнеў. Ось, і сваё месца на этой мапе Японія заслужила. Як адзіная, можна сказаць, збольшага традыцыйна буддыйская краіна. Дык вось другі погляд на сюррэалізм у Японіі. Мы казалі зараз пра это вось такі інтэлектуальна глябальны, глябалісцкі, я не знаю, касмапалітычны погляд, у якім, в прынцыпе, нічога асабліва японскага не было. Ну, вось, ну, былі там спробы, так сказаць, канструяваць на шматмоўным нейкім узроўні нейкія сэнсы, змагацца з невыразнасцю і канвенцыйнасцю мовы, вот, традыцыі. Але, ў прынцыпе, погляд это быў такі прыўнесены, запазычаны. Але ж быў і другі погляд, менавіта мясцовы. То бок людзі, якія глядзелі на сюррэалізм як на спосаб вырашыць вось як бы адвечныя вось нейкія пытанні самой японскай вось гэтай культуры, літаратуры, жывапісу, так? І як піша Манроу, гэты падыход пераймае контракультурныя традыцыі японскага дзэну. Вось што яна піша. У дзэнавым жывапісе выкарыстоўваліся аўтаматычныя, антымастацкія і дэканструктыўныя элементы. Усё гэта тэхнікі, якія не проста агульныя для дадаізму і сюррэалізму, але ляжаць у аснове абодвух гэтых рухаў. Так, мы ўжо казалі пра аўтаматызм у прыватнасці, што вот эта спантаннасць у дзэне, яна проста вельмі важная, у тым ліку ў дзэнавым мастацтве. Хаця здаецца, што дзэнавы жывапіс ёсць апатэозам падставовых і традыцыйных японскіх якасцяў, насамрэч дзэн быў контракультурным рухам, як у Кітаі, так і ў Японіі. Дзэн адрозніваўся ад афіцыйнага канфуцыянізму эпохі Эдо у Японіі, так? І стаяў у баку ад сінтаісцкай сістэмы ўшанавання продкаў, якой японскія імператары абгрунтоўвалі боскае паходжанне сваёй улады. Дзэнавае мастацтва таксама было скіраванае супраць істэблішменту і акадэмічнай традыцыі. Існавала па-за мэйнстрымам японскага жывапісу, стваралася без падтрымкі мецэнатаў, і яго нельга было прыдбаць на мастацкім рынку. То бок, непрадажнае было мастацтва, так? Альтэрнатыўная ці контракультура, ось тое, што чаму так падабаўся дзэн потым на захадзе, ось менавіта прадстаўнікам контркультуры. То бок вось гэты патэнцыял авангардысты ў гэтым адчулі, так? І яны як падумалі: ага, это добрая як бы нагода вярнуцца да каранёў. Вось ужо намі згаданы самым першым Харуэ Кога, так, чый маніфест мы чыталі, інтэрпрэтацыя сюррэалізма. Вось мастак ён гэта адчуў, паколькі сапраўды меў вось гэты буддыйскі бэкграунд.
Так, потым хто быў наступны? Нобору Кітаўакі, так, быў такі мастак, пражыў усё 50 гадоў, з 1901 па 51. Вось, ўсё жыццё пражыў у Кіёта, самы традыцыйны японскі, так сказаць, горад, такі з канзан трошачку, так. Вось, і таксама там шукаў, значыць, паралелі паміж сюррэалізмам і будызмам, паміж сюррэалізмам і цінам, да, вот этим вот класічнай кнігай кітайскай, маляваў там это ўсё. Вот, Котаро Мігіші, вось, таксама вельмі рана памёр, мала пражыў, мастак, значыць, 1903-1934 год, 31 год цэлы, так. Значыць, ён, апрача таго, што маляваў, ён вывучаў Гегеля, вось, была мода гэтая тады. Ну, прычым не толькі ў Японіі, але ва Францыі была мода на Гегеля. Усе ведаем, як там Брэтон зачытваўся Гегелем, як такія рускія белагвардзейскія эмігранты накшталт Александра Кожева чыталі лекцыі па Гегеле, проста будучым французскім постмадэрністам яны так это ўсё. Вось. Ну, цікавыя адносіны паміж французскай і нямецкай культурамі былі, да, вось пасля ўсіх гэтых войнаў 19 стагоддзя. То бок, ну, вымушаныя былі быць нейкія пасярэднікі, якія ім дапамагалі. Вот. Ну, то бок Гегель быў у модзе. Адным словам, дык вот што пісаў Котаро Мігіші. Ён казаў, што як бы размяжоўваў, што захад это аб'ектыўная праўда, вось нейкая такая адцэнтравая прыгажосць, асацыюецца якая з яснасцю. Ну, яснасць, відаць, з нейкім рацыяналізмам, так. А ўсход гэта як бы не суб'ектыўная праўда, наадварот, дацэнтравая прыгажосць спакою. Вось. То бок, так это ён для сябе размяжоўваў. Ну і што задача мастацтва это просто вот это спалучыць і, так сказаць, дыялектычна пераадолець, зноў жа, Гегель, да. Вось, ну, тэорыя прекрасная, вось, шкада, што ён пражыў так мала, не мог далей, так сказаць, развіваць свае ідэі. Вось, наступнай фігурай вельмі значнай быў Катуэ Кітасоно. Вось, паэт-авангардыст, вось, які у пэўны момант пад уплывам таксама сюррэалізму вярнуўся да традыцыйнай як бы японскай лірыкі, да мадэрнай, да, то, што называецца. Вось. Бок новае это добра забытае старое. Значыць, як піша Монро, замест таго, каб прыняць французскі радыкалізм, японцы адступілі ў дамадэрную сентыментальнасць. Вот. Это ім нібыта закідалі. Вось. Ну, гэта магчыма. Але, ну, трэба зразумець, што і мадэрнізм як бы сам па сабе, і авангард як бы заходні, ён быў не проста так, узяўся не на пустым месцы, да. Значыць, што ўдалося спраўдзіць, што Кітасоно канкрэтна гэты знаходзіўся пад уплывам імаджыстаў, Паунда, пра якога мы казалі. А самі імаджысты былі пад уплывам традыцыйнай кітайскай і японскай паэзіі. Вось. Эзра Паунд быў не толькі паэтам, але і тэарэтыкам. Каму цікава, вы можаце зайсці на сайт часопіса «Літраж», і недзе там у 15-м, здаецца, годзе ці якім я перакладаў урыўкі з кнігі, тэарэтычнай кнігі Паунда «ABC of Reading», азы чытання я пераклаў. То бок там ягоны шэраг проста поглядаў на літаратуру менавіта, і это ўжо такі як бы сталы ягоны тэкст, то бок пэўны вынік ягонай паэтыкі. Вось там гэтая славутая фраза «Literature is news that stays news». Як бы літаратура это навіна, якая ніколі не старэе, застаецца заўжды навіной. Вось, не губляе навізны, да? Навіна, якая не губляе навізны, можна так сказаць. То бок раю, зайдзіце. Дык вось Паунд быў сябрам такога арыенталіста амерыканскага, як Эрнест Франсіско Фенальёса. Вось. А Фенальёса ён таксама адносна рана памёр у 55 гадоў, але з 1878 года ён жыў у Японіі. Вось. Ну, ён вывучаў кітайскую, японскую, быў знаўцам мастацтва, вось, дапамагаў фактычна ствараць вось гэтую моду на Японію на захадзе. Вось. Не толькі ў Амерыцы, але ў прынцыпе на захадзе. Вось, сваімі тэкстамі і гэтак далей. Што самае цікавае, Фенальёса перайшоў у будызм, жывучы ў Японіі. Это рэдкі выпадак, але нібыта гэта праўда. То бок ён па-мойму, у адну са школаў чыстай зямлі. То бок фактычна не быў ён манахам, як бы
монахі заходнія з'яўляліся ўжо паступова таксама ў той час, але ён быў адным з першых проста свецкіх паслядоўнікаў будызма заходніх. Ну і цудоўны адмысловец. І самая вядомая ягоная праца, якую Паунд апублікаваў пасля ягонай смерці на падставе рукапісу у 1918 годзе, ён апублікаваў, называецца The Chinese Written Character as a Medium for Poetry. Кітайскі пісьмовы знак як паэтычны сродак. Як бы офігенная рэч, хто не чытаў, у мяне таксама была мара яе перакласці, але праблема ў тым, што яна там як бы все-таки патрэбныя пэўныя асновы ведання менавіта кітайскай, таму што ён там як бы апісвае, што такое кітайская, власна кажучы, класічная паэзія, і як там графіка кітайская супрацоўнічае з сэнсамі, чаму там адно слово можна напісаць рознымі іерогліфамі, яно набывае іншыя адценні, то бок як бы якія там безмежныя магчымасці для гульняў слоў кітайскай. Як графічных, так і як бы то бок, просто eye-opening, што называецца. І на Паунда ў свой час яно таксама так паўплывала. То бок не просто так, скажем, авангардысты, у тым ліку японскія, вярталіся да сваіх каранёў і да сваёй як бы традыцыйнай паэзіі, таму што яна просто мела такія вартасці, якія як бы вельмі сугучныя былі, так, для іхных паэтычных мэтаў, скажем так, ці адчування, так. Значыць, Ічіро Фукудзава, так, гэта якраз доўгажыхар, так, мастак, які пісаў, падкрэсліваў заўсёды адзінства паэзіі і жывапісу. Традыцыйна ў Японіі, так. Это зноў жа сюррэалісцкая тэза. Сюррэалісты казалі, не існуе асобных галінаў мастацтва. Мастацтва наогул такі. Існуе паэзія. А паэзія можа праяўляцца самым розным спосабам. У жывапісе, там скульптуры, у паэзіі, самой літаратуры, так сказаць, у музыцы, чаму б і не, у аб'ектах нейкіх знойдзеных, там проста ў жыцці, там у спосабе, у канкрэтных сітуацыях і гэтак далей. Это ўсё паэзія, паэзія, паэзія. Не мае, так сказаць, ніякіх межаў. Значыць, так і тут. Значыць, японцы гэта бачылі, так, для нас просто як бы каліграфія, вартасць паэтычнага слова плюс малюначак пад гэта класічны жанр, як для японцаў, так і кітайцаў. Мы заўсёды так лічылі, што вы нам расказваеце, сюррэалісты. Дык тое самае ён лічыў Фукудзава, што хайку, напрыклад, самы ты жанр, гэта просто такі протасюррэалізм, і што Мацуо Басё, значыць, славуты аўтар хайку, які, дарэчы, выйшаў у нас у паэтах планеты ў перакладах Разанова, а ў маіх перакладах праз ангельскую, на жаль, ёсць таксама на літражы. Дык што это ён як бы адзін з такіх як бы папярэднікаў фактычна сюррэалізму, хаця сюррэалісты з гэтым не пагадзіліся, але што ў яго, безумоўна, буддыст, так, як бы вандроўны монах і ўсё такое, што ў яго ёсць тое, што сюррэалісты бачылі ў Рывердзі, гэта нечаканае спалучэнне нейкіх вобразаў, што там просто хайку просто, да, описывает там нейкую там ситуацию, потым апошні радок там прыходзіць як нейкі такі нечаканы каментар, як контрапункт, так, да асноўнай тэмы. Дык ён кажа Фукудзава, што ў прынцыпе для нас это гэтая паэтыка спалучэння як бы умоўна неспалучальнага, так, яна абсалютна натуральная для японцаў. Ён як бы выдаў кніжку пад назвай «Сюррэалізму» у 1937 годзе, сюррэалізм, і, значыць, там апісвае гэтае спалучэнне японскай традыцыйнай культуры і сюррэалізму. Так, значыць, ён кажа пра сюррэалісцкі дух дзену, то бок Каана, гэтых абсурдных як бы анекдотаў і фраз. Значыць, бонсэкі, это такое мастацтва, калі на маленькім падносе ствараюцца нейкія краявіды, там камні, пяскі і так далей. Альбо мастацтва суісэкі, калі там камні нейкія робяць на падстаўцы, робяць іх такія прыгожыя горы, там, карацей кажучы, тое, што ўсё любяць японцы, да. Ён кажа, а гэта, кажа, наш традыцыйны варыянт гэтых знойдзеных аб'ектаў сюррэалістычных. Сапраўды, мы бяром аб'ект, мы яго знаходзім, ператвараем яго ў твор мастацтва.
тое, што робяць сюррэалісты, тое, што рабіў Марсель Дюшан, а мы это робім ужо, як ён кажа, там сотні гадоў, і ніякіх, значыць, сюррэалістаў нам для этого не патрэбна. Это просто, ну, фантастычна. Я лічу, што гэта насамрэч як бы праява больш агульнай тэндэнцыі, якую я назваў бы дэкаланізацыяй сюррэалізма, да? Тэндэнцыя як бы такога як бы тлумачэння яго праз сваё, так, апрапрыяцыі такой сюррэалізму. То бок, чымсьці это нагадвае, у прыватнасці тады ж было напісана эсэ Алега Карпенцьера, так, «Лореаль Маравільёсу», таксама 38 год, так, тэкст пра сюррэалізм 37. То бок, а там, значыць, Карпенцьер, кубінец, так, які доўгі час пражыў у Парыжы, тусаваўся з авангардам, вось потым на ўсё это плюнуў і вярнуўся і сказаў: у нас у Лацінскай Амерыцы ўсё тое, пра што вы толькі марыце і расказваеце, яно ёсць у рэальнасці, навідавоку. Вось, як бы, і мы заўсёды былі, проста мы заўсёды верылі больш у гэтае чарадзейнае рэальнае, Лореаль Маравільёсу, чым вы, для якіх это чыста нейкі інтэлектуальны там просто канструкт. Для нас это штодзённае жыццё, так, у Лацінскай Амерыцы. І мы там большасць сюррэалісты за вас, значит, французаў, вы заўсёды былі, так? Ось, это адна з крыніц лічыцца пазнейшага вось гэтага магічнага рэалізма. Ну, як бы магічны рэалізм, ён это сам пойм узнік недзе ж у нямецкіх экспрэсіяністаў. Вот, але тое, што мы ведаем сёння як лацінаамерыканскі магічны рэалізм, то ён пачаўся дзесьці вот тады з Карпенцьерам і з авангардам, як бы, якраз лацінаамерыканскім, так, які быў пад уплывам французаў. Ну, ось. То бок всё так развіццё літаратуры звязана. Это добра. Дык вось я лічу, што вот як Карпенцьер, так і Фукудзава это просто абодва як бы праявы вось гэтай тэндэнцыі да дэкаланізацыі, да, вось гэтай вот сюррэалісцкай праграмы. Вот, прадставіць яе як штосьці ўжо натуральнае, што нам як бы ад пачатку уласціва. Вось. Ну, таксама трэба сказаць, што ў выпадку Фукудзавы, як бы 37 год для такіх як бы тэкстаў і высноў быў самы, так сказаць, своечасовы, таму што як бы вот эта японская традыцыйная імперская ідэалогія тады была вельмі моцная. І все вось гэтыя чувакі авангардныя, дадаісты, футурысты, сюррэалісты і іншыя, яны ўспрымаліся проста як левакі і як агенты, просто то, што называецца сёння тлетворное влияние Запада. Вось. І такім чынам, як бы, хаця это спрабавалі па-ўсякаму вось тлумачыць, да, это вот то, што Брытон у легітымнай абароне апісваў, якія яны сюррэалісты, так сказать, прававерныя камуністы, то вось Фукудзава ў сюррэалізме піша, якія яны сюррэалісты прававерныя японцы. Вось. Але як бы, ну, не дапамагае ім это, таму што калі пачынаецца там вайна, ўжо вайна з Злучанымі Штатамі, так, то як бы іх арыштоўваюць многіх, прыватнасці Фукудзаву, вось разам з гэтым тэарэтыкам з іншай глябальнай, так сказать, плыні пераймання сюррэалізму Сюдзо Такігучі, вось арыштоўваюць за антидзяржаўную агітацыю, вось, і 7 месяцаў іх трымаюць у турме. Вось, чаму? Цікава. Таму што японская, значыць, паліцыя нораваў, да, ці як там называлася, яна палітычная паліцыя, яна сур'ёзна разглядала версію, што вось гэтыя сюррэалісцкія карціны, якія тут малююць, што японцы, што на захадзе, што это не проста так, што гэта тайны код, што это спосаб камунікацыі, такі наваху код, да, тое, што выкарыстоўваліся для шпіёнскіх мэтаў. То бок это не проста так нейкія там спалучэнні, там, не ведаю, парасона і швейнай машынкі на стале, да, як казаў Летрыамон, на стале хірурга, да? Вось. А гэта проста нейкая кадыфікаваная мова. І ў прынцыпе навесці на гэтую думку іх мог ніхто іншы, як паэт наш Нісівакі, пра якога мы казалі, які сапраўды, так сказаць, пісаў тэксты, якія паглядзіш на першы погляд поўная ахінея, а насамрэч гэта нейкая гульня там з 20 значэннямі аднаго таго ж слова ў розных мовах. Як бы вось, таму, так сказаць, пад падазреннем яны былі. Ну, урэшце іх адпусцілі, але з патрабаваннем таго, каб яны, значыць, стваралі мастацтва ва славу імператара і Японіі, а не хернёй займаліся. Вот. І, па-мойму, здаецца, некаторыя нават пагадзіліся, там, 1 ці 2, значыць, сюррэалісцкія мастакі там у прапагандзе нейкай падчас вайны, так сказаць, працавалі. Вот. Ну, у іх быў выбар.
у імперыялістычнай Японіі. У Нямецчыне нацысцкай ці ў Савецкім Саюзе у іх выбару не было. У мастака, значыць, працаваць у прапагандзе ці не працаваць. Вот, такая вось розніца. То бок на тое, што як бы гэта была ўсё-такі Японія, то это было яшчэ адносна ліберальнае, да, стаўленне. У прыватнасці ў 37 годзе у Токіё адбываецца першая сюррэалісцкая выстава з удзелам французскіх мастакоў. То бок не проста першая адбылася ўжо раней, там 32 года, і там выстаўляліся мясцовыя, вось, якія лічыліся сюррэалістамі, вось, а менавіта французаў запрасілі, вось, ужо кантакты усталяваліся меней болей. Ну, я ж кажу, там потым Брэтон ўжо ў энцыклапедыю аднаго японца прынамсі ўключыў ў 39 годзе. Вось выстава, якая называлася Чоген Джитсусюгі Кайгай Сакугентэн. Вось калі б нейкі японец пачуў, як я тут па-японску размаўляю, я думаю, што проста афігеў бы. Это была назва, перакладаецца як выстава замежных сюррэалістычных твораў. Вось, то бок не мясцовых нашых японскіх, а замежных. Вось такім чынам сюрреализм крочыць по планете, доходит до буддыстаў, спалучаецца самае рознае, это просто чароўна. Вось, это все адбывалася параллельно самим, так сказать, развіццём сюрреализму у самой Франции, так сказать, у самой этой вот центральной как бы сюрреалистской группе. А что адбылося там? Нам теперь давядзецца вернуться з Японии, так сказать, у Францию 37 года, где мы покинули нашего Андре Бретона, сам-насам з ягон мінулы раз, так, з ягонай кніжкай «Шалёная любоў», якая выйшла, так. На той момант уже Бретон паспеў, так сказать, асудзіць сталінскую сістэму ў 35 годзе, так. Пачынаюць набліжацца да трацкізму. Вось, в прынцыпе, як бы хоць нейкая эвалюцыя, можна сказаць, так. Маглі з іх стаць і сталіністы, як, напрыклад, з Арагона. Вось, сюрреалізм сапраўды як бы распаўсюджваецца ў іншых краінах, вось, узнікаюць асяродкі сюрреалісцкія Брытанія, ЗША, Японія, мы казалі, Чэхаславаччына, Гішпанія, Лацінская Амерыка, то бок як бы это робіцца сапраўды інтэрнацыянальным рухам, сапраўды паўсюль, куды ён трапляе, ён убірае ў сябе мясцовыя элементы, вось, і в 38 годзе ў Парыжы праходзіць ужо міжнародная выстава сюррэалізму. Вось, не як дагэтуль яны самі выстаўлялі еще, так, нашыя хлопцы французскія, а міжнародная выстава. Вось. І як бы усе зоркі там прысутныя, так, ну, як бы такія факты, як Далі, так і тое, што ён пераехаў там у Лондон, напрыклад, да, не та сама. Дарэчы, я там сустракаўся з Фройдам, а я прачытаў, што і Бретон сустракаўся з Фройдам яшчэ калі Фройд жыў у Вене, то бок да 33 года, да фройдавай эміграцыі. То бок быў таксама з ім асабіста знаёмы, не толькі ліставаўся. Вот, дык вось распаўсюджваецца сюррэалізм дзякуючы гэтаму ўсяму. І што адбываецца? Што шырокая публіка разумее сюррэалізм менавіта як мастацтва, як чарговую модную мастацкую плынь. То бок фактычна пагаджаецца з Арто, які казаў, што все тыя прэтэнзіі і панты сюррэалізма наконт таго, што это нейкі там як бы рэфармацыйны рух, там насамрэч это просто вот літаратуршчына ўсё і, так сказаць, і мастацтва, мастацкая дзейнасць. Ну і вось ужо надыходзіць час, калі нават Бретон з гэтым вымушаны пагадзіцца. Праз 10 гадоў пасля таго, як Арто это напісаў. То бок Бретон ужо ў гэтай шалёнай любові, в прынцыпе, разважае пра тое, як ён з Джакаметі там вырабляе гэтую скульптуру, так, як это ўсё прыгожа сюррэалістычна. Вось, і як бы сапраўды прыходзіць да таго, што сюррэалізм таксама, в прынцыпе, мастацтва. Да? І вось таму менавіта многія, як Марыс Надо, напрыклад, гісторык сюррэалізму, лічаць, што где-то 37 год, выхад шалёнай любові, это, в прынцыпе, канец сюррэалізму як руху, і, в прынцыпе, пачатак вот этой стадыі як бы такой мастацкай. Вось. Ну, это значит не канец сюррэалізму самого по сабе, да? Таму што як бы
Нешта заканчивается, нешта пачынаецца. Вось. Ну і, ў прынцыпе, як бы відавочна, да, што это ўжо як бы не маладыя людзі. Вот. Брэтону 42 гады, так, вось ён перажыў вось гэтыя змены асабістыя пасля таго, як у яго ў 40 гадоў, значыць, калі яму было нарадзілася дачка і гэтак далей. Вось, то бок ён крышачку па-іншаму пачынае на это ўсё глядзець, вот, пачынае працягвае фактычна свае вандроўкі і едзе ў Мексіку. І ў Мексіцы урэшце асабіста сустракаецца з Троцкім, з Д'его Рыверам таксама, з Фрідай ягонай, і значыць яны разам з Троцкім і з Рыверам падпісваюць ці пішуць маніфест, вось, пад назвай «За незалежнае рэвалюцыйнае мастацтва». То бок незалежнае, рэвалюцыйнае і мастацтва. Это ўсе тры словы як бы вельмі важныя. Вось, значыць, ну, па-першае, прызнаюць, што вядзецца пра мастацтва ўсё-такі, пра сюррэалізм. Пацвярджаюць, што яны ўсё-такі рэвалюцыянеры, хаця яны ўжо не вызнаюць там сталінізм і камінтэрн, так? Вот. І што яны незалежныя, это значыць, што яны як бы не ідэалагічныя, то бок яны самастойныя у сваёй творчасці. Яны не падпарадкоўваюцца нейкай там ідэалогіі, там сацыялізму, нейкім Лукачам і іншым вось гэтым тэорыям, вось, які іх абавязваюць рабіць так, як трэба. Вось. Ну, гэты маніфест, значыць, абсмяяў Борхес у газеце, калі прачытаў яго. Значыць, ну, ён выйшаў як бы, і ў Лацінскай Амерыцы выйшаў, і ў Францыі. Вось. Сказаў, што это «El verboso manifiesto de Bretón». Напісаў Борхес артыкул, што ён проста такі, ну, шмат словаў, але сутнасць, в прынцыпе, вельмі прымітыўная і простая. Мастацтва павінна быць незалежным, і творцу ніхто не павінен дыктаваць. Так, трэба было напісаць столькі старонак, каб проста выказаць такую думку. Вось. Дык вось, што мы ў гэтым маніфесце сярод іншага чытаем, это што мастацтва, як і пралетарыят, не мае радзімы. Вяртанне да французскага мастацтва рэкамендуюць не толькі фашысты, але і сталіністы. 38 год. Ясна, прынцып інтэрнацыяналізму, што проста вось гэтыя нацыянальныя штосьці, вось гэтыя рэчы, это як бы не галоўнае для нас, все эти французскія мастацтвы, іншыя і так далей. Але што галоўнае для мяне асабіста, это што тут побач стаяць, па-мойму, упершыню фашызм і сталінізм. 38 годзе. Яшчэ да падпісання пакта Молатава і Ріббентропа. Вось. Ужо паводле стаўлення, да, да мастацтва і гэтых сістэм таталітарных, гэтых рэжымаў, як бы мы бачым, што ім галоўнае таталітарны это рэалізм свой, там сімвалізм, да, як у выпадку нацыстаў. Вось. Ну, хаця яны рэальна падобныя, там немагчыма, в прынцыпе, адрозніць. Вот. То бок, это манументальнасць, вось гэтая вся херня. І, значыць, і Брэтон як бы гэта заўважае, да? Вот. Таму ставіцца як бы падобна да гэтых двух з'яў. Вось. І гэтая тэндэнцыя ставіць побач фашызм і сталінізм, яна проста захоўваецца. І наогул это адна з улюбёных тэмаў як бы сюррэалістаў. Прынамсі, напрыклад, Бенджамен Перэ, ён быў чальцом як бы трацкісцкай партыі камуністычнай у Мексіцы. Вось. Ну, Троцкі там жыў, таму, так сказаць, там яго і забілі. Вось. І таму ягоны ўплыў быў вельмі моцны. Наогул у Лацінскай Амерыцы ўплыў трацкістаў быў вялікі у камуністычным руху. Вось. І Бенджамен Перэ, значыць, ён там публікаваў такі маніфест у 46 годзе пад псевданімам Перальта, так, значыць, там ён проста фантастычна называе проста сталінізм як бы кшталтам фашызму, так, і заклікае пасля вайны, значыць, народы ўсходняй Еўропы, тыя, якія вызваліліся ад Гітлера і якія, значыць, дзе цяпер знаходзіцца чырвоная армія, так, якія акупаваныя фактычна сталінскі, ён заклікае іх да паўстання і того, каб скінуць яшчэ і, так сказаць, сапраўдную рэвалюцыю зрабіць. Вот. І пазбавіўшыся нацызму, пазбавіцца яшчэ і сталінізму. Вось. 46 год. І гэтыя ідэі, вось, трацкісцкія, вось, якія параўноўваюць Сталіна з фашызмам, ну, это як бы было такое алаверды, таму што Сталін параўноўваў Троцкага, называў яго фашыстам і там не такім японскім шпіёнам, кім заўгодна, яшчэ з 30-х гадоў, амаль адразу пасля таго, як ён яго выгнаў, там рэпрэсаваў, значыць, ягоных паплечнікаў і так далей. Бо у яго все былі фашысты, у Сталіна, да, там это самае, все былі пасобнікі, там, пакуль ён з Гітлерам не падпісаў, адным словам. А тут Троцкі разам з Брэтонам яго самога
поставілі ў адзін шэраг з фашызмам, і сюррэалісты як бы пачалі фашызм інтэрпрэтаваць як менавіта як бы да сталінізму дастасоўваць. Это важная, па-мойму, даволі рэч, то бок як бы вось гэтае разуменне чырвонага фашызму так званае, яно потым захавалася у Эгона Бондзі, прыватнасці ў ягоных тэкстах 40-х гадоў ён відавочна быў знаёмы, прынамсі даследчыкі пішуць, што ён быў знаёмы з тэкстам Бенджамена Пэрэ, вось ён быў таксама сюррэалістам маладосці, вот. І на гэтай падставе ён стварыў як бы сваю, значыць, тэорыю этатызму, як бы тэорыю савецкай сістэмы як варыянту фашызму. Это я перакладаў кавалачак ягонага тэксту, я не пэўнены, ці ён быў апублікаваны, але гэта всім раю, рэкамендую. Вось, то бок, ну, з сённяшняга гледзяча свайго буддыйскага, як я магу на это всё глядзець? Ну, я лічу, што это рацыя, таму што як бы залежыць заўсёды на гэтым сацыяльным складзе, так сказаць, гэтай сістэмы. Як толькі там на пачатку яны ўсе рабілі выгляд, прынамсі, што ў Савецкім Саюзе, што яны выпіраюцца як бы на іншыя клясы, там, да, на працоўных, там, на сялян, там, умоўна кажучы, да, то, што вот в Індыі называюцца як бы шудры, так, як бы працаўнікі, ну вось. Але з часам кожны сістэма прыходзіць да таго, што пачынае апірацца на кшатрыяў так званых, то узнікае свая шляхта, свая арыстакраты, а это што? Это баяры. Вось. Ну і вот, в прынцыпе, ў Савецкім Саюзе, кажучы індыйскай тэрміналогіяй існавала, значыць, існавала такая вайсковая, што называецца, да, як бы дыктатура з аднаго боку як бы кшатрыяў, да, вот, а з другога як бы вот этих брахманаў, да, камуністычных, вот этой партыі самой па сабе. Вот. То бок як бы ну это можна так і сказаць клерафашызм, не чысты фашызм, вот. Але як бы ну відавочна, як бы то бок фашызм это вот кшатры, да, это то, что латиноамериканские вот эти все режимы, як бы як бы мы як бы это слово не разумелі, але вот это адна з такіх магчымых інтэрпрэтацый. Вось таксама варта браць да ўвагі. На жаль, этого разумення яшчэ бракуе. Усё яшчэ многім бракуе, асабліва на захадзе, да, тым, што вось ужо як мінімум 3 гады ідзе вайна в Украіне. Вайна, значыць, фашыстоўскай, фактычна пуцінскай Расіі супраць ліберальна-дэмакратычнай Украіны. Ну, идем далей. Значыць, вайна пачынаецца і ў Еўропе у 39-м годзе. Вось, і як бы гэтыя грамадскія супярэчнасці ніяк як бы ну не маглі доўга як бы заставацца паміж вось гэтага, так, вырашэнне ўсё так па Гегелю у нас атрымліваецца. Ну сапраўды вось гэтыя як бы палітычныя левы рух з аднаго боку, з другога боку фашыстоўскі рух як рэакцыя на гэта ўсё. Вот, то бок яны сутыкнуліся урэшце, ну і людзі там, дзе перамаглі фашысты, як бы людзі, якія сябе да левага руху залічвалі, як бы вымушаныя былі фактычна ўцякаць, ратаваць свае жыцці. Вот. Ну, не толькі яны, нават Далі, который, значыць, так, ён быў такі палітычна індыферэнтны як бы доўгі час, але ён таксама ў 39-м годзе, каб не ісці там у войска французскае, ён з'ехаў у Злучаныя Штаты. Вось, тым не менш заставаўся антыфашыстам даволі доўга і напісаў нават раман такі антыфашысцкі «Таемныя твары». Так. Я яго чытаў, по-моему, вельмі прыстойная кніга такая. Сюрреалістскае, як бы рэалістычнае даволі пісьмо, класічнае, але з элементамі як бы такой фантастыкі, да. Вот. Як далей там развіваўся той жа Далі. Вот ён, значыць, рэагаваў на канвульсіўную прыгажосць Брэтона, ён рэагаваў ядомай прыгажосцю. Вось, ён казаў, што прыгажосць будзе альбо ядомай, альбо ніякай. Вот. Бо калі Брэтон, значыць, бачыў у любой прыгажосці як бы подбіўку такую лебедынозную, так, вот фрэйдыйскую, то Далі проста іншы інстынкт, да, ён бачыў у прыгажосці, значыць, штосьці апетытнае, штосьці, што хочацца проста сажраць. Калі ты бачыш не это самае, то бок, што ўзбуджае там не жарт, а што ўзбуджае голад. Вот. Ну, я думаю, што это быў жарт з ягонага боку, такі скандальны крышачку, ядомая прыгажосць. Вот. Тым не менш, ну, карацей, ён у ЗША падчас вайны фактычна стаў такім сінонімам, да, сюрреалізму, такі поп-сюрреалізм уже фактычна з этого ўзнік, вот, супрацоўнічаў з Голлівудам, так, да, з Хічкокам, братамі Маркс і так далей. Вот.
Што цікава, што я калі пра яго расказваў мінулы раз, то это сам забыў згадаць такую рэч, як дэндызм. Вось, а это была вельмі такая з'ява цікавая, якая ў прынцыпе вот, нагадвае то параною, вось гэтую крытыку я. Вось, ну, да гэтага можна будзе як-небудзь вярнуцца. Про тое, што я это пустэча, да, вот, это насамрэч у дэндызме таксама існуе такое перакананне. Ну, тым не менш, это асобная тэма, можа быць, як-небудзь зробім асобны стрым пра это. Бо я адзін час даволі так перад буддызмам яшчэ даволі захапляўся гэтым дэндызмам у літаратуры. Вось. Карацей, што сюррэалісты, хто дзе, так? Хтосьці застаецца, там Рэнэшар, напрыклад, ён застаўся і пайшоў у супраціў і стаў там камандзірам, здаецца, партызанскага аддзелу. Ну, вот, пісаў вершы адначасова, там мачыў нацыстаў. Вось. Элюар такі хаваўся там недзе, вот, ну, камуніст прававерны, вот, але дапамагаў падпольную друкарню, значит, арганізоўваць. Вот. Ну і самы такі ягоны ўчынак вядомы быў тым, што ён напісаў верш «Свабода». Вот. У мяне быў дзесьці ягоны пераклад, я думаю, вельмі многія яго перакладалі. Это быў верш, который рассылалі з улётак, скідвалі значыць, саюзнікі над Францыяй, скідвалі. І таму ён быў вельмі, это сам, вельмі папулярны. Я просто, выбачайце, ну что такое, вось пішаш беларускі это самы тэкст, а ён паказвае нейкія вынікі расійскія. Ну что это такое? Это так нізка стаіць літраж у этих самых, у пошукавіках, ну это просто непарадак. Вось, значит, верш «Свабода». Ведаеце такі, я, напэўна, зноў буду зараз сентыментальны вельмі, калі праз столькі гадоў я яго пачую, так? У школьным сшытку сваім, на парце, на дрэвах, на сумётах снегу і пяску выводжу тваё імя, на ўсіх бачынах з пісьмом, на кожнае без пісьма, на попелі і камяні выводжу тваё імя, на золаце абразоў, на зброі ваярскай, на кароне былых князёў выводжу тваё імя, на пушчы і на пустыры, на гнёздах і на кустах, на рэху малых гадоў выводжу тваё імя. Вельмі доўгі, не буду цалкам чытаць, это самае, ён сапраўды такі вельмі, ну, магутны верш. Вось, я ставлю твоё імя, і дзякуючы яму я зноў пачынаю жыць, народжаны, каб спазнаць цябе і назваць услых «Свабода». І як бы, і яны вось гэтага як бы улёткі рабілі, так, як бы раскідвалі, распаўсюджвалі. Але самае смешнае, што не было там ніякай свабоды ў гэтым вершы з самага пачатку, аказваецца. Это просто верш прызнання ў каханні, просто каханца Элюара. Была такая актрыса, здаецца, маладзейшая за яго, там такая Нюш, ён з ёй пазнаёміўся недзе ў канцы 30-х, вось, і вот, так сказаць, замест слова «свабода» паўсюль трэба ўставіць, ну, яно там не толькі ў назве, да, і в канцы вось гэтае слово «ліберté». Просто заканчивается «народжаны, каб спазнаць цябе і назваць услых». Нюш. Не «ліберté», а Нюш. Ну, ёсць же розніца, правда? Я думаю, насамрэч няма розніцы, як бы. У імені what's in the name. Вось, называй як заўгодна, это просто прекрасны, як бы, прыгожы верш. Тут яго зрабілі просто з любові да жанчыны, зрабілі любоў да радзімы, любоў да свабоды. Я думаю, это быў выдатны, як бы, крок. І дзякуючы гэтаму вершу Элюар стаў просто супер папулярны паэт во Францыі, асабліва пасля вайны. Вось, канешне, ён застаўся мудаком і сталіністам пры гэтым усім. Вось, вельмі сябе паводзіў, ну, в прынцыпе, як і Арагон. Вось, ну, зато яму далі сталінскую прэмію, там, ён быў у Савецкім Саюзе, перакладаўся, вось, дзякуючы этаму на беларускую яго пераклалі, вось, Эдзі Агніцвет, я сам зачытваўся ягонымі вершамі, вось, то бок, ён вот такую ролю сыграў, значыць, у супраціве, так, падчас вайны, ролю фактычна прапагандыста. Вось, хто яшчэ што рабіў? Ну, значыць, Ражэйка Юа, так, таксама сябар Брэтона, мы пра яго мала казалі, спрацоўнічаў з Батаем, але падчас вайны з'ехаў у Аргентыну. Вось, і што важна для мяне асабіста, што ён стаў першым перакладнікам Борхеса на французскую, яны там пазнаёміліся, вот, і дзякуючы Каюа як бы Борхес патрапіў у больш такі мейнстрым літаратурны, дагэтуль быў вельмі мала вядомы. Вось, а яшчэ адзін сябар, дарэчы, Борхеса, Дроль Рашэль, які таксама з сюррэалістамі
сябраваў адзін час. Ён, наадварот, ён падчас вайны стаў калабарантам, вось, вішыстам, вось, і скончыў жыццё самагубствам пасля вызвалення ў 45 годзе. Адносна яшчэ малады. Ну, вось такія проста лёсы, у каго што было ў галаве. Так пра японскіх мастакоў мы казалі, што іх там арыштоўвалі, значыць, змушалі, так сказаць, працаваць для патрэб вайны, вот, што называецца, прапагандзе. От, некаторых забіралі ў войска, здаецца, двое з японскіх сюррэалістаў, 2 чалавекі загінулі на вайне. Вось. Брэтон і Элюар таксама яны, Элюар яшчэ да падполля свайго, былі, абодва былі мабілізаваныя, так, у 40-м годзе. Ну, Брэтон, ён жа ваяваў, як бы, ну, не ваяваў, ён быў за лініяй фронту, але тым не менш ён быў як бы вайсковым медыкам, так, як бы, то бок, давялося яму пайсці ў войска, ну, вось, хаця ў 36-м годзе ён не хацеў на грамадзянскую вайну ў Іспаніі ехаць, вот, ну, як бы, потому что дитя народилось, мы про это читали. Ось, а тут яму давялося ісці, але мы ведаем, што Францыя капітулявала, вайна была недоўгай адносна, то бок, што рабіць? Вот, людзі ўцякаюць, Элюар застаецца, ось, а Брэтон з сям'ёй, значыць, жонкай Жаклін Ламба, з дачкой, ось, яны кіруюцца на поўдзень, у свабодную зону так званую, едуць у Марсель, так? І я тут на гэтым месцы просто абавязаны парэкамендаваць усім серыял «Трансатлантык», калі вы яго яшчэ не бачылі. Это серыял на Нетфліксе, вось, з маёй улюбёнай актрысай і з цэлым шэрагам цікавых абсалютна актораў, персанажаў. Там Морыц Блайт-Трой, там, напрыклад, грае Вальтера Беньяміна. Это просто вот адразу ў першай серыі там пра яго. Ну, карацей, это пра тое, як еўрапейская інтэлектуальная эліта, вось, гебрайскага, не гебрайскага паходжання, але спрабавала ўцячы ў 40-м годзе проста з акупаванай Францыі, вось, пераможанай Францыі. Вось, і вось яны ўсе збіраюцца ў Марселі, і ўсе чакаюць, пакуль амерыканцы, якія яшчэ не ўступаюць у вайну супрацьлеглых, так, яны як бы захоўваюць нейтралітэт. У іх адкрытыя амбасады, яны там все працуюць, і как амерыканцы іх уратавалі і вывезлі ў ЗША, як годам раней Сальвадора Далі, так сказать. Вот, і вось яны там все сядзяць і чакаюць. Ну і пакуль яны чакаюць, значыць, все там сюррэалісты, не сюррэалісты, значыць, яны прыдумляюць нейкія гульні, яны тады прыдумалі тое, што называецца сёння марсельскае таро, але, ну, гэта не таро, это просто звычайныя карты, але яны просто намалявалі, там, як мастакі, там, Макс Эрнст, там іншыя, намалявалі, значыць, новыя масці. Ось, замест традыцыйных 4 масцей яны стварылі любоў, сон, рэвалюцыя і веда. Вось. 4 масці у іх былі. Вось, і некаторыя карты былі іншыя. Так, замест караля быў геній, напрыклад. Вось, замест дамы была нейкая мелузіна, там нейкая русалка, там ці як это, Ундіна, ось, нехта такі мітычны персонаж, нейкая русалка марская. Вось, замест вальта быў чарадзей, маг. Вось, ну, карацей кажучы, это все вельмі. Адной, здаецца, з картаў там была вось якраз Эліс Лідл, то бок, як бы, Алеся ў цудазем'і, дама некаторых, ці русалка з некаторых гэтых масцей. Адным словам, гэта ўсё проста ўскосна сведчыць, як можна прачытаць у кнізе «Сюррэалізм і акультызм», вось, што Брэтон, в прынцыпе, сам па сабе, ён усё больш як бы схіляецца там, не проста там да мастацтва, але проста вот менавіта вот да містыцызму самого па сабе. Ось, да ўсіх гэтых традыцый, якія ён там спрабаваў яшчэ адмаўляць, але цяпер як бы ён да іх як бы вяртаецца, так? Вяртаецца ён да іх чаму? Вось тут цікавая думка выказваецца, што Гегель ведаў Парацельса, Бруна, Бёме і спасылаўся на іх. Брэтон вельмі шанаваў Гегеля, і праўдападобна, што ягоныя адсылкі да герметызму паспрыялі брэтонавай зацікаўленасці ў ім. Але даследаванняў пра гэты шлях перадачы ідэі, на жаль, няма. Цалкам магчыма, чаму не? Вось, то бок, мы пра гэта можам пераканацца, дзякуючы тым тэкстам ваеннай, так сказать, пары, якія напісаў Брэтон. Так? То бок, яму ўдаецца выехаць, в прынцыпе, усім удалося выехаць з Францыі ў ЗША, хтосьці ў Мексіку, вот, у Новы Свет. Брэтон жыў у Нью-Йорку асноўны час, вось, у Квебеку
бываў, вось ездзіў таксама па Злучаных Штатах, там выставы сюррэалісцкія ладзіў і гэтак далей. Значыць, у Нью-Йорку пазнаёміўся са сваёй трэцяй жонкай, чылійскай піяністкай Эліза Бінхоф. Вось, адным словам, пакінуў сям'ю, так сказаць, горача любімую. І адным словам, што называецца, жыццё ідзе далей, хаця там ідзе вайна, а тут як бы захоўваецца вось гэты даваенны, можна сказаць, свет у пэўным сэнсе, так. У 42 годзе Брэтон публікуе эсэ такое пралегомены да трэцяга маніфесту сюррэалізму або не. Вот. І значыць, гэта цікавы тэкст, таму што ён вот пад уплывам усіх гэтых падзей жыццёвага досведу ён такі, як бы это такая праца над памылкамі, да? Ну, вот, можна сказаць там радком з Ніканора Парры, значыць, бяру назад усё сказанае мной. То бок ён не бярэ назад, але ён спрабуе рэлятывізаваць вот свой вось гэты максімалізм яму ўласцівы. Вот, спрабуе яго зноў па-максімалісцку рэлятывізаваць, як заўжды. Напрыклад, ён кажа: "Я ніколі ні з чым не да канца не атаясамляўся". Вось такая заява. Ну, это той самы сказаць: "Я ніколі ні ў чым да канца не быў максімалістам". Ну, это абсалютнае цверджанне, якім ён спрабуе як бы паказаць, што ён не такі, што яму не ўласцівае абсалютнае цверджанне. Ну, ніколі гэта не факт. Ён быў наадварот, ён сапраўды быў такі даверлівы, такі прававерны чалавек, які паддаваўся лёгка розным уплывам, павевам і гэтак далей. Ну, урэшце ён у гэтым тэксце 42 годзе прызнае. Ну, карацей, кажа, у марксізме ўсё-такі існуюць агромністыя супярэчнасці. То бок ён бачыць, што як бы ну розныя плыні, там усё такое. З аднаго боку, як бы Сталін і хаўруснік, як бы ў вайне з Гітлерам, а з другого боку, ну мы ведаем, забілі Троцкага, як бы і ўсё астатняе, то бок цяжка. Што з гэтым марксізмам рабіць, незразумела на той момант. Вось. Ну, асуджае ён па-ранейшаму, значыць, сваіх гэтых ранейшых паплечнікаў, найбліжэйшых, значыць, хто ён называе? Фальшывы Арагон. Вот. Арагон камуністаў, сталіністаў. Арагон фальшывы, значыць. Элюар піша дрындушкі. Вот. Ну, нейкі там аналег французскі. Ну, то бок ерунду, як бы, у параўнанні з тым, што ён пісаў, калі быў сюррэалістам, ось. Ну, вот мы бачылі адну з іх, як бы не так, это ўсё і блага, той, што піша Элюар. Вось. Але, да, ён таксама застаецца сталіністам, як бы. Вось. Зразумела. Хто там яшчэ? Вот там вот узнікае вось гэты славутая анаграма Авіда Доларс. Вот. Авіда Доларс — это Сальвадор Далі, это той, хто прагне даляраў. Значыць, там Брэтон кажа, што это вот просто все нягоднікі, здраднікі, якія адышлі ад сюррэалізму, хто налева, хто направа. Вот. Адзін я типа застаўся. Хаця я ніколі ні з чым не атаясамляўся, але ну, такія па жыцці верны. Значыць, фактычна, да, значыць, камерцыялізуецца з аднаго боку сюррэалізм, так, вот, дзякуючы там Далі, да, вот этому ўсяму распаўсюду, вот, ператвараецца ў такі сюр, тое, што называецца сюр, вот это вот, трапляе ў мову, як бы, народную, да, калі там яшчэ 10 гадоў таму там пра іх ведалі толькі асобныя інтэлектуалы там недзе, то раптам хоп, і это ўжо такая, як бы, ну, усесветная з'ява, так. Вот. І все, што не намалявана просто там у нейкім там жанры такога умоўнага магічнага рэалізму з нейкімі там элементамі магічнымі, яно адразу трапляе як бы аўтаматычна пад сюррэалізм, хаця яно можа быць ад пачатку, там вот, самі сюррэалісты гэтага вельмі не любяць насамрэч, калі ўсё ўжо атаясамляецца сюррэалізмам, это всякий кіч. Вот. Но так і Брэтон, да, ён піша, што на сюррэалізм спасылаюцца як самыя убогія чаёўні ў Токіё, так зіходкія вітрыны на 5-й авеню, хаця Японія і Амерыка ваююць. 42 годзе піша ён, так? Ён лічыць, што это недахоп, таму што сюррэалізм мусіў заняць пазіцыю нейкую этычную. Вот. Ён мусіў бы быць неспалучальны там з нейкім там японскім імперыялізмам ці там з капіталізмам там амерыканскім. Як такое атрымалася, што раптоўна ён такі папулярны? Самыя убогія чаёўні ў Токіё. Вось, ну, разглядалі, так сказать, да, моду на сюррэалізм японскую. Вот. Карацей кажучы, всё это херня, ён плюе на это все і, значыць, вяртаецца там да Паўднёвай Амерыкі, да Новай Гвінеі, значыць, вот сустракаецца з МСЗРам, паэтам з Мартініку, які заснаваў гэты рух негрытюд, то бок чорнае мастацтва, да? Вось, і гэтак далей. Значыць,
кажа пра сябе, што моя ўласная лінія, ну, інтэлектуальная даволі пакручастая, ці называе там імёны Геракліта, Беляр, Экхарт, Руссо, Свіфт, Лютрамон, Энгельс, Жарі. Вось, ну, Гегеля з Ленінам ужо не згадваем. Ну, вось, і тое добра, за тое дзякуй, што называецца. Вот. Адмаўляе, імпліцытна як бы намякае, што і Фройд, і марксізм памыляюцца. Можете сабе ўявіць, што фрайдызм, што марксізм, значыць. Маўляў, гісторыю нельга патлумачыць ні нянавісцю да бацькі, вось, ні клясавымі стасункамі. О як! Ну, угадаў ён там наконт Фройда, да, што нянавісцю да бацькі там, ну, як адна з метамарфоз стаўлення да бацькі, да. Вот. І, карацей кажучы, ад гэтых всіх сістэм ён цікавіцца як бы металогіяй, вот, як бы, ну, народаў, як бы, абарыгенаў усяго свету, так, значит, таких вось, што называюць прымітыўных народаў, так. Значыць, хаця ў 32 годзе ён у злучаных сасудах казаў, што не, нам не трэба, это памылка шукаць папярэднікаў сюррэалісцкіх вобразаў у прымітыўных народаў, як ён там піша. Вось. Ці там у рэлігійным нейкім мастацтве. А тут ён наадварот, ён пачынае цікавіцца фальклорам, рэлігійным мастацтвам, так, значит, гэта батаеўская ідэя, таксама ідэя Жоржа Сарэля, Грамшы і гэтак далей, што няма грамадства без міту самого па сабе, да, такого. Вось яго пачынае цікавіць. Вот, у той жа час Бенджамен Пере, ягоны паплечнік і паэт, значыць, выдае анталогію мітаў, легенд і казак Лацінскай Амерыкі. Вось, то бок, такі вось ухіл назіраецца фальклорна, я не ведаю, містычны у Брэтона у ягоным развіцці. Вось, і ён прызнаецца, што цягам вайны адбываецца вяртанне да вывучэння сярэднявечнай філазофіі і праклятых навук. Так, зноў жа тая алхімія дзесьці там маячыць на даляглядзе. Значыць, індывідуальны супраціў робіцца адзіным ключом ад турмы. Все цудоўна, але чаму індывідуальны, як бы? Это все дагэтуль яны ўвесь час казалі пра калектыўна, вось, а тут раптам індывідуальны. Ну, як бы, у пэўным сэнсе, я думаю, таму, мне так здалося, такая думка выйшла, што ён сам проста адчувае такую адзіноту. Вот ён менавіта піша, што я вот адзін астаўся, адзін такі, якому яшчэ, так сказаць, абыходзіць сюррэалізм, вось, а ўсе паразбягаліся там, і вось. Так што няма ў яго сябра, значыць, згадвае людзей з мінуўшчыны некаторых, да, сваіх, як ён ужо пачаў у шалёнай любові, так. То бок, фактычна ён, можна сказаць, ну, калі там Фройд там шукаў ідэальнага бацьку недзе, то Бретон шукаў ідэальнага сябра, такога як бы Жак Ваше, да, ягоны. Вось, дзякуючы якому ён не стаў паэтам, вот, але які вельмі малады памёр у 19 годзе. Вось, і Бретон, так сказать, вот адчувае вось гэтую адзіноту, вось, спрабуе знайсці вот этих сяброў, сябры яму здраджваюць, ён іх там праклінае, усіх гэтых Арагонаў, Далей, Элюараў. Вось, ну, вось так вот. Значыць, піша там пра вялікіх празрыстых, што, маўляў, людзі это толькі паразіты там у целе больш дасканалых істот, это ідэя запазычаная з Наваліса. Вось, даволі цікавая, насамрэч. Ну, потым ён яшчэ пяройдзе ад як бы марксізму, такого камунізму ортодоксальнага да анархізму, да утапічных ідэй. Вось. Але што мне вось цікава, ён там апісвае сваю сустрэчу з Троцкім і з сабакам Троцкага. Это быў такі эпізод, што, ну, Троцкі там, калі знаёміўся, казаў, вось мой сабака, ён мяне вельмі любіць, это мой адзіны вот мой сябар, які мяне разумее, ну, такое вот стандартнае. Вось, а Бретон такі проста, ну як, ну вы ж інтэлектуал, ну як вы можаце прыпісваць сабаку чалавечыя свомасці? Это просто немагчыма, ну вы ж яму навязваеце, сабака не абавязана вас любіць, это вам так здаецца, типа, антропацэнтрысцкае бачанне. Вот. Ну, у пэўным сэнсе так і ёсць, але ну, мы буддысты як бы все-таки лічым, што жывыя істоты як бы усе як бы маюць то, што называецца чуйныя істоты, да? Істоты, які маюць нервовую сістэму, што яны ўсе як бы маюць прыроду Будды, так ці іначай. Ось. І нават існуе адпаведны, значыць, Каан, да? Што ці мае сабака прыроду Будды? Не. Ось, му. Чаму? Чаму му? Ну, гэта не быў бы Каанам, калі б это не было як бы, ну,
Парадаксальна. Вось. Калі проста з брытонам сказаць: "Мае сабака прыроду, мовіць, там чалавечую ці не мае". Ну, это не было б Каану. Вось. А так это Каан, які якраз правакацыйна гучыць, таму што якраз кансенсус якраз палягае ў тым, што жывёлы маюць. Вот. У нас агульная прырода. Вот. Ну і гэтак далей. Вот. Але это, канешне, сімптаматычна для стаўлення Брытона, што вот ён так раптоўна як бы адмаўляецца як будто быць антрапацэнтрыстам, адмаўляецца быць еўрацэнтрыстам, так, цікавіцца іншымі цывілізацыямі. Вось, адмаўляецца быць франкацэнтрыстам, хаця, ў прынцыпе, ніводнай мовы ён так да канца жыцця і не вывучыў толкам. Вось, толькі па-французску пісаў і размаўляў, хаця жыў нейкі час у Злучаных Штатах. Вось, прывітанне Сержуку Сокалову, што не ведаю, ці ён ужо навучыўся крыху па-ангельску за гэты час. Вось, то бок крышечку в этом сам сабе як бы супярэчыць, да, можна сказаць. То бок з аднаго боку это такая як бы, ну, як бы павага да іншых культур, што калі адмаўляешся ім навязваць штосьці сваё, а з другого боку ты ім нібыта адмаўляеш у тым, што яны могуць мець агульную як бы, ну, прыроду настолькі ж добрую, як і ты. Бок это такое вельмі супярэчлівае, мне здаецца, стаўленне. Вот. Ну, адным словам, так, ён, значыць, па-ранейшаму уцікаюць стасункі мужчыны і жанчыны, значыць, гэта пераходзіць плаўна ў кнігу «Аркан 17», это ў 44-м годзе напісаная кніга. Вось, там ён ужо як бы наўпрост асуджае вось гэты мужчынскі пачатак. Ну, ён як бы думае, ўсё жыццё ён думае, ну што прыводзіць да вайны, так, чаму мусіла здарыцца Першая сусветная, вось, чаму цяпер другая адбываецца, так, ён жыве ў выгнанні, яму здаецца, што это ніколі не скончыцца, так. Некаторыя людзі проста ў выгнанні паміраюць, не дачакаліся перамогі, там, Штэфан Цвайг, напрыклад, скончыў жыццё самагубствам, вось, не дачакаўшыся перамогі, там, здаецца, год ці колькі. Ну і гэтак далей. І Брытон таксама як бы так у гэтай сітуацыі, і ён як бы, ну, ён асуджае, што ён асуджае? Мужчынскі пачатак. В прынцыпе, ён кажа, што вот цалкам, в прынцыпе, зразумела ў ягонай сітуацыі, вот, ведаючы стаўленне сюррэалізму да жанчын, ну, в прынцыпе, такое вот крышачку не крытычна абагаўляльнае, да, такое стаўленне да жанчын. Дык ён, значит, да мужчын наадварот. Ён прыходзіць да высновы, што это ўсё, так сказаць, мужыкі. Ну, слова патрыархат ён там не ўжывае, то бок ён як бы хутчэй біялагічнай прыродзе мужчыны як бы прыпіс. І я думаю, што это слушна па-свойму, таму што сапраўды вось гэта тэндэнцыя да гвалту, вось гэты весь лішні тэстастэрон, это ўсё, то бок як бы функція самца як бы такая як бы біялагічна, на жаль, што вот яна проста яго матывуе да ўсіх тых суперніцтваў, ўсёй этой херні. Вот, такім чынам Брытон у гэтым абсалютна расчараваны, вот, і наадварот зноў жа ставіць жанчыну на п'едэстал. Вот. Ну, як бы феміністкі бы сказалі, што это ідэалізацыя, аб'ектыфікацыя, яшчэ штосьці, як бы, ну, Андрэ, стары джентльмен, ён так вот по-наивному вось так вот зрабіў. Я ніколі не забуду анекдот, калі у Прагу, значит, приехали нейкія беларускія апозіцыйныя палітыкі і трапілі на лекцыю, значит, феміністкі тут адной, якая потым была міністркай сацыяльных, значит, сацыяльнай палітыкі, і я быў перакладнікам, і, значит, і там адзін наш беларускі ліберал, значит, сказал, пасля таго, як яна прачытала лекцыю, сказал: «Першым чынам я павінен сказаць, што я захапляюся вамі як жанчынай, і там, што як вы спалучаеце наогул там мацярынства, значит, са сваёй». Яна такая: «Дзякую, дзякуй за камплімент». Вот, адным словам, я думаю, што і на брытонаўскія апісанні жанчын падобна сучасныя, прынамсі, інтэлектуалкі бы адрэагавалі. Ну, напрыклад, да, ягоны ідэальны вобраз жанчыны – это жанчына-дзіця. Жанчына-дзіця, такая спантанная. Ну, калі вы чыталі Надзю, вы уяўляеце, каго ён, як ён сабе уяўляе, значыць, ну, не ведаю, для беларусаў светабень. Вот, вобраз, напэўна, медыйна всім вядомы, вот, значит, уявіце. Это вот такі вот тып, які Брытона просто абсолютно захапляе, да, там, не знаю, вот Эліс Лідл такая, да, там маленькія, не ведаю, тыя медыумы, которые былі ў сюррэалісцкай групе, тая Жизель Прасынос і так далей. Вось гэта той тып жанчын, які яго просто вот захапляе, вот, і, значыць,
і ён называе яго жанчына-дзіця. Ну, я думаю, што у сучаснасці ёсць іншы тып больш распаўсюджаны, это жанчына-падлетак. Вось у каго дзіця вось у пераходным узросце, вы можаце уявіць, што я маю на ўвазе, так? Вось такое, так, значит, як бы вельмі шмат эмоцый, з імі цяжка нешта зрабіць, і там і значыць, калі нейкая дыскусія адбываецца, то трэба пастаянна як бы рэагаваць на тое, што гаворыць то самы субеседнік, там што таким вот способом, это даволі цікава. Так, ну, калі назіраць за гэтым, то ты бачыш, што, в прынцыпе, вельмі часта, як бы, ну, тое, што мы лічым, называем дарослай жанчынай, часта так сябе крышачку паводзіць, але я лічу, што это нармальна. Вот. Я сам стараюся так сябе паводзіць, як падлетак, і таксама вот, всякие такие рабіць правакацыі. Але ну не з вами. Вот, вы хорошыя людзі. Я не буду. Адным словам, жанчыны, так, і брэтон, то бок жанчын было даволі шмат у сірыялійскім руху, трэба сказаць. Ну, на тое, што яны як бы былі sausage party ад пачатку, то ўсё-такі потым як бы чым далей, тым болей жанчын далучалася да руху, так, як бы з мастакоў это хто Тваен, напрыклад, да, чэшка, значыць, Валентина Пенроуз, это пісьменніца, Валентин Юго, таксама была мастачка, ягоная сяброўка, Жаклін Лямба, жонка сама ягоная таксама. Вось, потым мастачкі цудоўны Леонора Каррінгтон, Ремедіус Варо, так, значыць, я не ведаю, рэжысёркі потым, так, Нелі Каплан, Майя Дэрэн, так, ну, ад усіх штосьці бачу, так сказаць, маю уяўленне, як бы так, але ўжо як бы далей не моцна не буду заглыбляцца, таму што як бы не спецыяліст, але, ну, выдавецтва Bloomsbury рыхтуе цяпер новае выданне энцыклапедычнае, якое будзе прысвечана менавіта жанчынам у сюррэалізме. Вот. Я лічу, што это вельмі своечасова, і спадзяюся, што это пытанне бліжэйшых гадоў, што это з'явіцца. Вось. Ну, то бок, што мы бачым? Мы бачым, што брэтон, ён шукае нейкай новай міталогіі, у тым ліку і асабістай. Ось. Не толькі там для грамадства ці для ўсяго, для цывілізацыі. Вот. І што ён знаходзіць? Ён знаходзіць такі вот міт Люцифера. Такі, это як бы не зусім антыхрысціянскі, таму што ён як бы частка хрысціянскага як бы даробку, так, хрысціянскія легенды, светапогляду. Вось. А такі антыхрыстаў, да, такі вось тыповы, ну, такі вот ніцшанска, я не ведаю, з кім яшчэ хто там, Камюда, потым пад уплывам гэтага таксама там называў, што вот першы бунтаўнік это быў Люцифер, так, які там адышоў, там звёў з сабою траціну анёлаў, вось іх і так далей. Ну вось вот брэтон вось у гэтым бачыць, Люцифер, дык это ж як бы носьбіт святла, вось светланож, дык вось это яна, каго мы, ну такі сатанізм, такі крышачку, да? Вось каго мы, значыць, шукалі так доўга, это яго неправільна все разумеюць, вот маўляў, это самае, вот карацей, патрэбны новы міт, так сказаць, не хрысціянскі. Ну, як бы знайсці новы міт лепш за хрысціянскі вельмі цяжка, таму што як бы хрысціянскі міт, ну, як бы передусім асоба Ісуса Христа, это просто, ну, настолькі драматычная гісторыя сама по сабе, так, это нараджэнне, просто нараджэнне да смерці, нараджэнне, вучэнне, смерць, што просто як бы лепша за гэтую гісторыю больш драматычна даволі цяжка прыдумаць. Самая гісторыя Будды, там біяграфіі ніякае параўнанне не ідзе з гісторыяй жыцця там Ісуса, да, у прыватнасці, таму, ну, калі так груба, да, вельмі як бы параўноўваць, вот, то бок як бы жыццё Ісуса это такі трылер, ось. Калі жыццё Будды такая хутчэй меладрама, feel good movie, часам драматычная вельмі, так, легенда хрысціянская. Такім чынам, як бы брэтон спрабуе яе як бы, ну, это самае, да, придумаць міт вот этого Люцифера. Ну, як бы, ну, пожадаем поспеху, што называецца, так, вось. Там яшчэ пасля смерці яшчэ і воскресенне, як бы у Хрыста, ну, блин, як это можна пераскочыць, пераадолець? Немагчыма. Вот. Такім чынам, як і ў 42-м годзе у пралегоменах ён і ў Аркане 17, Аркан 17, што это? Это вот якраз это і ёсць фактычна Люцифер. Это ў картах Таро, классическим Таро, там, не марсельским, классическим Таро, это карта номер 17, это зорка.
Вось. Што за зорка? А там жанчына намаляваная. Вось, і значыць, ён атасмляе вось гэтую зорку з носьбіткай святла. Вось, і што гэта вось это вечны сімвал вось гэтага вечнага бунту, так сказаць, які на які трэба арыентавацца. Вось. Я ўжо казаў, так, што это самае з марксіста ён паступова робіцца анархістам. Вось у 60-х годах ён потым будзе супрацоўнічаць з анархісцкім рухам. Так, піша оду Фур'е, то бок як бы падкрэслівае значэнне Шарль Фур'е, это быў такі сацыяліст-утапіст французскі, так ён рэкамендую кніжку «Сад Фур'е Лайола» вот, ад Ролана Барта. Але насамрэч як бы Фур'е быў такі даволі тоталітарны чувачок, ось, это трэба заўважыць, то бок як бы ода Фур'е это все прекрасно, але ну это кажу, это просто пошук каранёў. Вось, значыць, закідае ўсім сваім былым ужо відавочна, да, што як бы адкрываецца другі фронт, хутка перамога, значыць, уласна кажучы, гэты дадатак ён ужо пасля вайны нават напісаны, так, это в адрозненне ад асноўнай часткі кнігі «Аркан 17». І вось, значыць, закідае тым чувакам, уявіце, французскі патрыятызм. Кажа, вот вы нягоднікі, мы так змагаліся з этой імперыяй французскай, значыць, а вы, Эльвар і Арагон, падчас вайны вот сталі так вот такімі камуністамі, карацей, і франкафіламі сталі нейкімі. Вот. Прикиньте, это так вот. Даволі смелая заява. В Савецкім Саюзе за такое уже, напэўна, пакаралі смерцю. Вот. Адным словам, у яго вось гэты бунт у цэнтры, гэты люцыфераўскі бунт, вот, і з яго нараджаецца ягоная новая вот эта святая тройца. Любоў, свабода і паэзія. Любоў, свабода, паэзія. Ці можна сказаць, каханне, свабода, паэзія. Вот я это самае сёння ў такой маечцы цікавай, у якой у мяне кітайскі ролик. Я перш яе надзець, доўга правяраў, што яны азначаюць. Дык вось это якраз азначае любоў у каханні, так? Гэта азначае сон альбо мару, так? А гэта азначае радасць, шчасце, весялосць, альбо часам музыку таксама можа азначаць. Ну, адным словам, класічныя кітайскія знакі. Вось. Дык вось у Брытона свая, так сказаць, тройца вось гэтая, да? Паэзія маецца на ўвазе творчасць як сама па сабе, да, для сюррэалістаў. Вот. Ну, што, я люблю вельмі гэтыя тройцы, вось гэтыя тройныя спалучэнні. Могу сказаць, што вот моя любімая вот эта буддыйская тройца, Нірманакая, Самбхавакая, Дхармакая, яна цалкам адпавядае вось гэтаму сюррэалісцкаму позняму ідэалу, да, што называецца, што Нірманакая это просто свабода тут і цяпер, як бы. А Самбхавакая это якраз творчасць, это стварэнне вось гэтай рэальнасці, якая не ёсць непраўдзівая, не непраўдзівая адначасова, так, ідэальны вобраз цела без органаў, што называецца цела асалоды, як перакладаецца Самбхавакая. Вось, і Дхармакая это цела мудрасці так званае, але што это іншае, як не любоў, да? Вот. Але я думаю, насамрэч, як бы, што гэтыя все значэнні можна пасоўваць, так, бясконца іх камбінаваць, як у этой машыне Раймона Лулія, так, і фактычна яны все судакранаюцца, яны маюць супольныя аспекты. Таму як бы нічога супраць брытонаўскага варыянта я абсалютна не маю. Так? Ён там нават піша, сэрца параўноўвае з келіхам, значыць, у якім утрымліваецца напой вечнай маладосці. Да? Такая метафора. Зноў жа, ну, як паэтычная метафора, это так, это, ну, слабавата, даволі брытанска. Але гэта метафора, вот калі там тыбецкая йога, да, займаецца дыханнем, то там, значыць, вот, напаўняецца келіх унутры, да, значыць, і як бы і выпускаецца энергія, то бок як бы я калі чытаў, мне адразу так это дыханне вазы, здаецца, называецца эта тэхніка, вось так і ў Брытона. Карацей кажучы, людзі, крытыкі лічаць, што ў 44-м годзе тут Аркан 17 это самая ягоная акультная кніга. Ось. Канчатковы знак Брытонава навяртання ў эзатэрыку, ягоная самая міталагічная кніга. Напэўна, да. Вот. Але мне здаецца, што ён як бы мае на гэта права, таму што, як бы кажу, пасля таго, што ён перажыў у гэтым 36-м годзе, вот это свайго такого асабістага пераўтварэння, прабуджэння, саторы, прасвятлення не ведаю, вось, і пра якую ён піша ў шалёнай любові. Я думаю, што ён сапраўды вось распускаецца вось гэтым вот акіянічным пачуцці такім і больш застаецца ў пэўным сэнсе сабеверным, вот, а ў пэўным сэнсе як бы вот эта вот ідэя, што ўсё адно, так сказаць,
вся вот эта містыка, вот это стаўленне да свету, што да любых традыцый можна звяртацца, і мы там знойдзем нешта сугучнае, то сведчанне вот этого агульнага паходжання стаўлення да свету. Я думаю, што это справядліва, як бы, так. Вось гэты універсальны такі погляд, так, гэта ўсё на духоўнасць саму па сабе. Вось, значыць, што адбываецца далей? Далей Брэтон вяртаецца ў Парыж не адразу пасля вайны, а ў 46 годзе яшчэ едзе праз Гаіці. На Гаіці ён чытае лекцыі пра сюррэалізм для студэнтаў, і, значыць, паводле адной з версій, гэтыя лекцыі выклікаюць бунт студэнцкі, ну, яно хутчэй за ўсё там супала, вось. Ну і, карацей, ледзьве ён там не падбухторыў рэвалюцыю на Гаіці. Насамрэч, была такая не рэвалюцыя, хутчэй змена ўраду, вось, але сапраўды у той жа самы час, калі ён чытаў тыя лекцыі, студэнты удзельнічалі ў пратэстах супраць улады, так. Вось, так што вот і такая рыса ў біяграфіі Брэтона даволі цікавая, да, што ён быў такі настолькі добры прамоўца, да, што проста ўсе там захапіліся і пашлі зрынаць уладу, так. Як нагадвае фільм «Чалавек з бульвара Капуцынаў». «Женщины, прогоните этого соблазнить!» Святар там выступал. Вот. Женщины все «Хотим фильму, хотим фильму». Вот, прабачце, хвілінка ностальгіі. Так, значыць, 46 годзе зноў выходзіць у Францыі другі маніфест, перавыдаецца. Это вельмі цікава насамрэч. Як бы фактычна Брэтон вяртаецца як трыумфатар. Вось. То бок, як бы не зусім гераічна паказаўшы сябе падчас вайны, мне здаецца, ну так это перачакаў, што называецца, але вот ён вяртаецца, інтарэс да яго вельмі вялікі, таму што ён увасабленне вось гэтай Францыі, вось гэтай даваеннай, да ўсей вот да вішыцкай, да вось гэтага зноў прыніжэння, так, да ўсіх гэтых жахаў. Вось ён вот як бы сімвал традыцый, так, неперарыўныя, плюс ён такі памудрэлы ўвесь і ўсё. То бок ён знаходзіць адразу і паслядоўнікаў, і новае маладое пакаленне, так, да яго звяртаецца. В этом сэнсе яму пашанцавала, так, значыць, перавыдае другі маніфест, піша прадмову актуальную, у якой выбачаецца перад людзьмі, з якімі ён пасварыўся тады, якіх ён там палівае проста брудам, так, значыць, перад Дэсносам і перад Арто. Ось. Арто, насамрэч, вельмі незайздросны лёс у яго так склаўся, што ён проста падсеў на опіум, здаецца, і на піётль яшчэ ў 30-х годах, калі быў у Мексікі, яшчэ да Брэтона ў Мексіцы. Вось, потым ён фактычна усю вайну прасядзеў у вар'ятні і памёр літаральна вот 47 годзе ці 48 неўзабаве пасля выхаду вось кнігі. То бок ён быў ужо вельмі хворы. Вось, ну і сапраўды, відаць, ментальна таксама быў у такім стане. Значыць, у 52 годзе выходзіць інтэрв'ю брэтонаўскія, значыць, па радыё, якія з ім рабіў Андрэ Періно, па-моему, такі журналіст. Вот, і, значыць, і Брэтон там кажа, што вот я застаўся сабе верны ўсё жыццё. Ну, як бы, ведаючы ўсё тое, што мы пра яго цяпер ведаем, это даволі цяжка, як бы, ну, гэтаму паверыць. То бок, там, не ведаю, у 34 годзе ён там асуждаў сімвалістаў, містыкаў, так, зусім недавно, можна сказаць, так, значыць, ставіў матэрыю на першае месца, да, там каяўся ў гэтым першым інтуітыўным перыядзе, вот это ў лекцыі, што такое сюррэалізм, так, а тут зноў, значыць, взяўся апраўдаць, так, значыць, у 32 годзе яшчэ лічыў, што натуралісты, так, былі лепшыя паэты за сімвалістаў. Вот. А тут, значыць, ну, як ён тады казаў, люблю пісьменнікаў-натуралістаў. Агулам я лічу іх нашмат большымі паэтамі за сімвалістаў, якія ў той жа час спрабавалі атупіць чытача сваімі болей-меней рытмізаванымі потавыдзяленнямі. Рытмізаванае потавыдзяленне – это, конечно, выдатная метафора традыцыйнай паэзіі, можна сказаць, ну, я з ёю сёння пагаджаюся, вот, але тады ён так гэтых усіх частаваў гэтымі метафорамі. Вот, але мяняе ён сваё стаўленне і сам пачынае зноў пісаць такім такой вот барочнай мовай, так, і што такое. Ну, адным словом, ягонае развіццё – это такі рух па коле. Але, ў прынцыпе, калі мы, ну, такое спіральна, што на новым вітку ён па-іншаму выходзіць. Але мы не можам, як бы, это, ну, этому здзіўляцца, таму што, напрыклад, гледзячы таго ж дзену, напрыклад, да, вот это развіццё, як бы духоўнае развіццё чалавека, яно таксама з'яўляецца рухам па коле, да?
Значыць, калі спачатку ты маеш вот наіўны погляд на рэчы, да, што горы это горы, а рэкі это рэкі, вось, то в прынцыпе ты да яго і вяртаешся, толькі папярэдне абышоўшы гэтую буддыйскую сцяжыну, вось гэтае кола, так, там пачынаючы з тэравады, там, калі разумееш, што это самае, што форма это пустата, так. Вось потым праз Махаяну, калі разумееш, што нічога няма, ні пустаты, ні формы, усё это лухта. Вот, ну і карацей кажучы, прыходзіш да пэўнай там свабоды, да, у гэтым разуменні, урэшце да таго, што горы это горы, рэкі это рэкі, форма это форма, пустата это пустата. Ну, это адно з тлумачэнняў, так, ну это вот у гэтай кнізе это карэйскага майстра школы Кванум Дзен Сунсана, напрыклад. Кніга называецца «Компас дзену», не ведаю, ці яна выходзіла па-расейску ці не, у мяне па-чэшску. Вот, вось тут такая схема называецца «Дзенавае кола». Ну, ось. Калі вот вы знойдзеце эту кнігу, можете его там знайсці. Вот. Даволі, так сказаць, красамоўна адлюстроўвае вось гэтае развіццё. Вот. То бок і Брытон тое самае. То есть ён фактычна вяртаецца ўвесь час да нейкіх вытокаў, але вось праз такія нейкі, ну, як бы свет круглы, разумееце, як бы хтосьці пісаў, многія з паэтаў пісалі, што як бы першы крок у падарожжа гэта ўжо першы крок да вяртання. Ось. То бок і у Брытона жыццё меней болей так складваецца, можна сказаць, да? Такая вообще диалектика, да, вот это спиральное вот это развіццё гегелёўскае. Вось, то бок як бы Брытон па-ранейшаму ўсё яшчэ тлумачыць і іншым, і сабе, што такое сюррэалізм. Гэта тое, пра што яго пытаюцца, потому што людзі, новае пакаленне ўжо пасляваеннае, яно ўжо не памятае ўсіх гэтых гераічных перыядаў, так, і што там адбывалася, і што насамрэч было, тое, пра што мы расказвалі ў папярэдніх. І вот ён як бы фактычна да канца жыцця там тлумачыць, як сюррэалізм на 100 спосабаў, як бы можна ягоныя творы абазначыць ці назваць. У 53-м годзе выдае кніжку «Сюррэалізм у яго жывых творах», так, падсумоўвае у пэўным сэнсе. То бок, то яму ўжо амаль 60, так, 58 гадоў на той момант. Значыць, зноў жа там то, што мы казалі, размяжоўвае аўтаматычнае пісьмо і плынь свядомасці Джойса, это вот там ён робіць, да, што Джойс, маўляў, мы рабілі тое самае, але не тое, таму што Джойс все-таки літаратар, а мы не былі нібыта, значыць, літаратарамі. Вот, мы даследавалі несвядомае, вот, а ён там вот, это был для яго, это быў просто мастацкі прыём, значыць, імітацыя жыцця і так далей. Вот, Джойс упадае ў раманавую ілюзію, вот, а мы, маўляў, не. Ну, рацыя ў гэтым ёсць, так? Значит, все жанчыны яму не даюць спакою, так, што просто вот каханне мужчыны і жанчыны это просто вот вяршыня ўсяго. Жанчыны ўвасабляюць найвышэйшую надзею мужчын. Сюррэалізм любіў і ўслаўляў жанчыну як вялікае абяцанне. Вось, і што, маўляў, неабходна рэканструяваць першапачатковага андрагіна, да, то бок кожнаму знайсці там эту сваю палоўку. Вось, ну, адным словам, ён такі быў вельмі гетэрасексуальны чувак у гэтым сэнсе, і ўсе яны, да, я казаў, што яны там на нарадах прымалі, там галасавалі, асуджалі гомасексуалізм, хаця лесбійскае каханне якраз наадварот не бачылі ў гэтым нічога дзіўнага. Вось, значыць, таксама наконт сексуальнасці там ёсць сюррэалізм наўмысна адварочваецца ад бальшыні традыцыйных вучэнняў, якія абвяшчаюць цялеснае каханне ўсяго толькі прымхай. Ну, тут цікава, што ён мае на ўвазе, ну, хутчэй за ўсё, як бы нейкія традыцыйныя рэлігіі, ось, узнікае пытанне, ці это стасуецца да будызму у пэўным сэнсе так, як бы, ну, будызм усё абвяшчае прымхай, не толькі цялеснае каханне. Вот, хаця, ну, па-іншаму, як бы, вот это вот узаемазалежны, як бы, ланцуг 12-звёнавы, ён вельмі, так сказаць, цялесны, там всё вот это абрунтоўваецца, як яно ўзнікае адно з аднаго. То бок, а ёсць, напрыклад, там некалі такі тантрычны будызм, да, дзе як бы сексуальнасць грае вялікую ролю, да, для дасягнення прасвятлення. Вось, то бок, значыць, там духоўны аспект кахання, той самы, што это андрагін, то есть ты ніколі не дасягнеш узроўня Будды, калі не маеш адпаведнай як бы пары сабе. Вось, то бок, адназначна у будызме сексуальнасць не дэманізуецца. Ну, то бок ніякім чынам, да, наадварот. Канешне, ёсць манахі, але там, але гэта не адзіная форма духоўнага жыцця. І нават там нейкія умоўныя пакаранні за нейкія такія, там яны не прадугледжаны, гэта не крыміналізуецца. Вось, адносіны заўсёды самыя розныя ў рамках манаскай сангі, напрыклад, гомасексуальныя адносіны.
былі фактычна чымсьці даволі распаўсюджаным. Ну, залежала ад культуры кожнай асобна, якая была там талеранцыя, але ў прынцыпе это нема такога там нейкіх забарон, да, там у святым пісьме там нейкім, дзе это ўсё там прадугледжваліся проста нейкія крокі, вось, калі манахі парушалі нейкія правілы вінаі, да, то вось яны мусілі на пэўны час ісці з санкі. А наогул у сутрах там, калі гаворыцца пра сексуальнасць, то прасвятленне, в прынцыпе, могуць, ну, узроўню Будды адразу не, але, в прынцыпе, стаць на шлях невяртання так званага могуць людзі, якія як практыкуюць пачуццёвыя асалоды, так званыя гаспадары і гаспадыні, вось, жанчыны і мужчыны, якія не жывуць у цэлібаце, так і тыя, хто ў цэлібаце жыве, то бок манахі і манашкі. Ось, то бок, зноў жа, не крыміналізуецца і не дэманізуецца сексуальнасць у буддызме ніякім чынам. Ну, і гэта было якраз адным з момантаў, які як бы настолькі вот хрысціянскіх прапаведнікаў і місіянераў просто шакаваў там, да, у пэўным сэнсе. Ну, вот жанатыя святары былі ў Японіі, да, в прынцыпе, заўжды, у адрозненне ад рэшты буддыйскіх краін, так, і гэтак далей. Вось. Ну, то бок невядома, ці можна гэты такі неканкрэтны як бы пасаж, што сюррэалізм наўмысна адварочваецца, што ці можна это стасаваць да буддызму. Я так не думаю. Вось. І мы зараз убачым дадатковыя доказы гэтаму. Вось, значыць, па-ранейшаму трывае Брытон на тым, што вось галоўнае это крайняе разняволенне духу, то бок вось гэты стан вось гэтай ласкі, этой міласці такой, да, у якім вось аўтаматычна, да, у тым пасіўным стане думкі такое, то, што называюць буддысты мужчын, як бы так, не думання, значыць, узнікаюць вось гэтыя найлепшыя творы, вот, мастацкія, значыць, піша пра збліжэнне з такімі мыслярамі, як Луі Клёд де Сен-Мартан і Шопенгауэр, вось, якія абодва спрабавалі зразумець прыроду паводле сябе, а не сябе паводле прыроды. Ну, это падобна да таго, што пісаў гэты японскі мастак пра спосаб заходняй і ўсходняй мудрасці, пра пазнанне аб'ектыўнае заходняе і пра пазнанне як бы суб'ектыўнае, вот, якое усходняе, да, але на захадзе якое таксама было распаўсюджана, там, напрыклад, Мантэйн, да? Ось, когносците іпсум, вот, як казалі, то бок спазнаць самого сябе. Ось, ну, то бок, як бы, калі там з'яўляецца Шопенгауэр ужо у нашага Брытона, вось, на яны там все быў Гегель, а тут Шопенгауэр, які просто цярпець не мог Гегеля, і Гегеля цярпець не мог. Ось, это, конечно, развіццё. Это з нашего буддыйского глядзішча это прагрэс, тому што Шопенгауэр был адным з такіх першых еўрапейскіх мысляроў, які ўспрымаў буддызм сур'ёзна і як бы працаваў, так, ягоныя ідэі даносіў да еўрапейцаў, чытаў тэксты, так, у перакладах, у арыгіналах там нават, ну, адным словам, вялікая постаць у гэтай гісторыі дачынення будызму і захаду. Вось, то бок паказальна, што Брытон да яго звяртаецца. Ну, в прынцыпе, далей ён як бы піша там прагностыку, Рэнэ Генона цытуе, да, ну, як бы у часы ягонага захаплення марксізму, камунізму это немагчыма было сабе ўявіць, так. Вот. Толькі яна, паэтычная інтуіцыя, дае нам ніць, што вядзе нас на шлях гностыкі як спазнання звышпачуццёвай рэальнасці. От табе і на, звышпачуццёвая рэальнасць ужо ў яго, то бок. Раней была проста сюррэальнасць, вось, звыш рэальнасць. Яна ўжо звышпачуццёвая, то бок яна ўжо як? Шостым, так сказаць, не пачуццём, а шостай сканхай, да, спазнаецца, гэта сканха мыслення якраз, да? То бок тое, што буддысты называюць шостым пачуццём. То бок эвалюцыянуе Андрэ, і гэтага нельга адмаўляць. Значыць, і іншыя сюррэалісты все-таки звяртаюць увагу на буддызм. Ну, немагчыма не звярнуць, правда, калі все-таки тыя ж японцы і так далей. Японія, дарэчы, ну, мы ведаем, да, наколькі яна змяняецца пасля вайны. Параза Японіі просто яшчэ дадаткова адкрыла як бы японскае грамадства свету і шэраг пазітыўных рэчаў туды вяла, напрыклад, выбарчае права для жанчын. Яго не існавала до 45-го года.
Ось, да, американской оккупации, что называется. Тут яно як бы з'явілася. Вот. І гэтак далей, гэтак далей. Просто это траўма для японцаў, канешне, параза, гэта атомны удар, зноў жа злачынства, можна сказаць, ваеннае гледзяшча, вядома, ахвяр, гледзяшча злучаных штатаў Трумана, там прагматычны крок для того, каб уласных ахвяр пазбегчы. Так? То бок гэта ўсё, канешне, пакідае у японцаў такое вось ну это цікава, да, што яны потым з аднаго боку так пераймаюць, з другого боку вось гэта такое цёмнае пачуццё этого абсурду, да, вот яно у японскай культуры як бы захоўваецца, можа быць, нават чымсьці дамінуе. Но я хацеў сказаць яшчэ крышачку пра іншае, так, што все-таки во Францыю вярнуцца, што з'яўляецца цэлы шэраг вакол Брытона і самастойных нейкіх такіх сюррэалісцкіх груп розных, маладое пакаленне прыходзіць, так. Жан Шустер такі пачынае выдаваць часопіс «Медыум». Вось, і вось 54 годзе там фактычна упершыню згадваецца дзен у публікацыі, да, сюррэалісцкай, можна сказаць. Там ён друкуе партрэт Бадхідхармы, вось, заснавальнік дзену ці чханю, так? Вось, аўтарства Сога Дзясоку. Это быў такі японскі мастак, які ў 1493 годзе быў пакараны смерцю. Невядома за што, я не знайшоў, але ну там нейкаму сёгуну штосьці там зрабіў неправільна. Вось. І, значыць, яны публікуюць гэты партрэт. Бадхідхармы выдатны, як бы, можна глядзець, а побач, значит, публікуюць партрэт нейкага забойцы, там кагосьці там асуджанага, да, і штосьці там падпісваюць там нешта. Вот. Ну, карацей, у лепшых традыцыях сюррэалізму, там, я ведаю, Шарлі Эбдо, там вот этих всех приколаў. А вот, то есть яны ўбачылі пэўнае падабенства, і не таму, што это дзенаўскі нейкі, а просто вот таму, што ім захацелася. То бок это яшчэ нічого не азначае. Тым не менш, з'яўляецца сярод іх такая цікавая жанчына, як Янеля Тумелау. Яшчэ падчас вайны 40-х. Яна 38-го года. Ой, да што? Не, 38-го года. Не. Збрахаў, это Вера Літхартова 38-го года. Янеля Тумелау 23-го года нараджэння. То бок якраз падчас вайны вот эта маладосць прыйшлася, і яна якраз перасякалася з інтэлектуальнымі коламі вось у гэтым вось падполлі ў тым жа Парыжы і так далей. Вось, маладая мастачка. Вот. І вось в 55-м годзе Брытон, значит, у яго там галерэя свая з'явілася, вот, у Парыжы, і ён там яе выстаўляе. І што цікава, значит, в 57-м годзе выдаецца каталог яшчэ адной яе выставы, значит, яшчэ большай, да якога, значит, Брытон піша прадмову, потым гэты тэкст уваходзіць у тэкст сюррэалізм і жывапіс, сюррэалізм і ля пейнтюр. Вось. І вось што піша там наш Андрэ. Пустыя пейзажы, створаныя як рэзідуумы унутранай пнеўматычнай машынай, прызначэнне якой, перасягнуўшы адсутнасць «я», дасягнуць празрыстасці, што адкрывае шлях да невыяўленых светаў і стварае аб'ектыўную выпадковасць. Калі мы бачым у карцінах частыя вобразы паводкі, гэта адразу нагадвае нам пра разбуральную хвалю, якая ўтварае адзін з аспектаў дзену. Ідзе цытата. Усё пустое. Бізун, вяроўка, чалавек і кароўка. Значит, цытата з прыручэння каровы Дейтаро Судзукі, эсэ пра дзен-буддызм. Другі том, выдавец Адріан Мезонёв, 44 год. Ага! Дык наш Андрэй чытаў кніжку пра дзен, і не абы ад каго, ад самога Судзукі, атрымліваецца. І вось ён цытуе яго у, значыць, прадмове да выставы. Это вельмі цікава. Што далей ён піша? Янеля Тумелау адчула б сябе прыкра, калі б утаіла ад нас некаторы з этапаў свайго досведу, нават самы мімалётны, нетрывалы, як і ўсякі чалавечы досвед. Ейнае найвялікшае жаданне – это зноў завесці нас у самы цэнтр падставовай ісціны. Поспех твора залежыць ад нутранога стану самога творцы, ад раўнавагі, зразуметай як найвышэйшая ступень памкнення да мудрасці.
раўнавагі зразумета як найвышэйшая ступень памкнення да мудрасці. Ну, ён ужо раней пісаў пра раўнавагу вось у гэтым вось стане гэтай ласкі, так, такой пасіўнай, там, так сказаць, адданасці вось усяму, які вот фактычна ад самага пачатку быў сюррэалістам уласцівы. То бок, а тут ён як бы ўжо як бы на такім як бы трошку дзэнавым матэрыяле зноў да гэтага прыходзіць, так. Гэта тэкст 57 года. Вось я тут дзякую сваёй сяброўцы спадарні Ларысе за дапамогу з перакладам наўпрост з французскай мовы. Вось. Ён там гэты ўрывак ён крыху даўжэйшы, але я вось выбраў такое самае, што нас тычыцца. Вось. То бок, як бачым, ну, не абышоў ён, значыць, Судзукі, ну, яго было цяжка абысці, таму што ён быў вельмі папулярны, ён такі быў вельмі кантраверсійны, таму што да вайны ён яшчэ там, так сказаць, сустракаўся там, не ведаю, там з Юнгам, там быў у Еўропе, вот, але потым падтрымаў не толькі там Японію імператарскую. Ён быў такі, дарэчы, расіст такі, японацэнтрыст. Ён казаў: "Ай, вы заходнікі ўсё адно не зразумееце этого дзена. Ну што я вам тут буду расказваць?" Таму ён так это спрабаваў это ўсё на пальцах, што называецца, тлумачыць, вот. І штосьці там дзесьці выказаўся там пра што не ўсё плохое связано з іменем Гітлера, там щось такое, што нямецкі парадак будаваўся векамі, щось такое. Ну, рэальна сказаў такое Судзукі, маўляў, ягоныя, значыць, сваякі там нейкія, што жылі ў Нямецчыне ў той час, пры Гітлеры яшчэ, што, маўляў, сказалі, што яны так добра сябе там адчуваюць, як ніколі дагэтуль. Вот. І ён такі: "Ну, значыць, усё хорошо ў Нямецчыне". Вот. То бок, вось гэта яму, так сказаць, прыгадвалі пасля гэтага. Тым не менш, ну, цытуе Брытон яго, да. Ну, каму там чаго толькі не прыгадвалі, да, там Гайдэгеру там увалілі па першае чысло, таму што ён сапраўды ўступіў у партыю нацысцкую і так далей. Вот. Адным словам, Янэлі Тумелян цікавая такая мастачка. Не знаўца яе творчасці зусім, але сам факт, што сувязь з ёй Брытон чамусьці згадвае дзен. Цікава. Чаму? Прикольна тое, што яшчэ ў 40-х гадах яна, як тусавалася ў Парыжы, пазнаёмілася з Анрі Карцье-Брэсонам. Анрі Карцье-Брэсон славуты фотограф, які праславіўся і ўжо больш, у прынцыпе, пасля вайны, але ўжо тады як бы быў. Ён быў блізкі ў свой час да сюррэалістаў. Ён пачынаў як мастак, вось, пакуль яму гэты, па-мойму, Генрі Кросбі быў такі амерыканскі мільянер, які вось фінансаваў выданне Уліса, там щось такое, ну, такі мецэнат быў. Это самае, а тут фінансаваў, значит, падараваў яму фотокамеру ягоную першую, і вось Анрі Карцье-Брэсон переключыўся на фотаграфію. Дык вось ён цікавіўся будызмам. Вось. Ужо пасля вайны ён ездил, значит, робил фоторепортажи в Тибет, в Китай, Японию, ну, короче, объездил Азію, вот, і фактычна, а перед гэтым ён ужо быў як бы знаёмы з этой Янэлі Тумелян. Цяжка сказаць, ці быў там нейкі ўплыў, ці не было, вот, але факт знаёмства ёсць. Значыць, в Індыі здымаў, таксама. Вось, ну, это все можна даведацца, хто цікавіцца, фотаграфіі, это просто клясык, так, в этом, значыць, дык вось, у 46-м годзе яшчэ да ўсіх вот этих выстаў, пра якія мы казалі, Янэлі Тумелян маладзенькая, яна, значыць, выходзіць замуж за Жан-Франсуа Рэвэля, такі філёзаф, такі ліберал, такі класічны, заходні, вот, мысляр. Вот. Яны даволі хутка разышліся. Тым не менш, у 46-м годзе у іх нарадзіўся сын Метьё. Вось. Гэты сын Метьё, вось, сёння вядомы як Метьё Рикар. Метьё Рикар тыбецкі буддысцкі монах, які лічыцца нават адным з самых шчаслівых людзей на свеце. Вот. Як так атрымалася? Дык вот цікава, што перш, чым ён стаў тыбецкім монахам, значыць, яго мама стала монашкай. Тая самая Янэлі Тумелян. Як было? Значыць, яна займалася жывапісам, так, кажу, 40-х тусавалася в Парыжы, там знялася в нейкім фільме разам з Жан-Поль Сартрам, да, здаецца, такім нейкім цікавым. Я яго не знайшоў, але хацеў бы паглядзець. Вот. Там вся, і Барыс Віян, там просто вся вот эта парыжская
тусовка выступает, трэба где-нибудь знайсці. Вот, значит, у Мексику ездила, там познакомился с Леонорой Каррингтон, так, цудоўная мастачка, британская, вось, сюрреалістка, одна з найлепшых, это самая, партнерка Макса Эрнста, які адразу пасля вайны ад яе ўцёк там да іншай сюрреалісткі, да Даратэі Танінг, да? Значыць, вось, то бок, яна бачыла ў сабе менавіта вось мастачку. А тут раптам, вот я не ведаю, што здарылася, але ў 67 годзе яна паехала ў Тыбет, Янэлі Тумелян, і там просто вот, я не ведаю, можа, яна наўмысна ехала за тым намерам, цяжка сказаць. Тыя тэксты, што я знайшоў, там нейкі там некралог па-французску і так далей, я не паспеў настолькі вывучыць, каб зразумець. Вот. Але факт той, што яна проста стала манашкай. Вот. То бок гэта адзіная, напэўна, ну, сюрреалістка, да, мастачка, якая сапраўды, у якой там быў вот гэты там імпрыматур, да, ад Андрэ Бретона, такі сюрреалісцкі пашпарт, што называецца. Вот. Яна просто перайшла ў будызм. Вот. І неўзабаве пасля этого будыйскім монахам стаў і ейны сын, то бок літаральна як бы ў 72 годзе, так? Праз 5 гадоў пасля яе. Бок я не ведаю, што это сведчыць пра адносіны маці і сына, не бяруся тут нічога казаць, але факт той, да, што спачатку мама стала монашкай, а потым ён. Вот. Ну, вельмі шмат такіх цікавых дэталяў наогул, але это іншая тэма, да? Мы просто спынімся вось на гэтай паралелі паміж этой сувязі паміж сюрреалісцкай мастачкай і будызмам. Вось. Потым вярнулася ў Францыю, у 85 годзе зрабіла такі трохгадовы, трохмесячны, трохтыднёвы, трыдзённы рэтрыт, такі класічны, да, там, тыбецкі. Ну, адным словам, памёрла ў веку 100 гадоў. Ну, то бок, вельмі цікавая асоба, вот, усім рэкамендую. Вот. Якія яшчэ паралелі былі? Тых часопісаў сюррэалісцкіх пасля вайны выходзіла даволі шмат. Вот адзін з іх быў такі Жансьён сюррэаліст, як бы там сюррэалісцкая это самае случво, не ведаю, як сказаць, сувязь, да, вот это вот East-West тэма была, і там урэшце этой Сюдзо такі Гуччі, вось той самы, который сустракаў якраз Бретона, ў 58 годзе прыехаў. Вот, ён якраз расказвае, што ў Токіо існавала па-ранейшаму група сюррэалісцкіх студый, да, вывучэння сюррэалізму. Вот, то бок, сувязі як бы аднавіліся пасля вайны. Вот, аднавіліся настолькі, што цэлы шэраг новых гэтых сюррэалістаў, да, я слаба іх ведаю, Даніэл ван Аш, Роджер ван Хекке, Элен Жофруа. Ну, Алена Жофруа як бы крышачку ведаю, бо чытаў это самае. Вот, усе яны, хлопцы малойцы, ажаніліся на японках. Вот. Ну, мода была такая, дакладней, з японкамі, правильно кажучы. Мода была такая, што нават Джон Леннон ажаніўся там з нейкай японкай. Вот. Такім чынам, сюррэалізм, будызм усталявалі асабістыя кантакты на найвышэйшым, можна сказаць, узроўні. Вот. То бок тое, што было імпліцытна дагэтуль, так это драмала, вось яно дасягло нейкага ўвасаблення. Вот. Але як бы, ну, таксама людзі, якія былі вакол сюррэалісцкай групы, яны як бы так ці іначай, як бы, ну, рана ці позна прыйшлі да будызму, ці проста знайшлі нейкую дарогу да будызму, і адным з іх, напрыклад, быў Жак Лекан. Жак Лекан, вядомы, так сказаць, фрайдыст, як бы рэфарматар, можна сказаць, псіхааналізу, так? Ён быў у свой час блізкі да сюррэалісцкіх колаў, так? Публікаваўся ў часопісе «Мінатаўр» у 30-х годах, быў тэрапеўтам Пікаса асабістым, это нехіла. Вось, ажаніўся на Сільвіі Батай, это была не сестра Жоржа Батая, это была ягоная былая жонка. Вось, адбіў, што называецца, яе. Вот, і вось, як бы, быў такім актыўным, то бок у тых самых, як бы, колах варочаўся, што і сюррэалісты, Фройда перакладаў для іх, так, адзін з, вот, это якраз то, што Бретон потым чытаў, каб, ну, пакажыце, дзе этот Фройд. Вось, у 32 годзе, да, выдаў, і гэтак далей. Вось, дык вось гэты самы Жак Лекан у 40-х годах падчас вайны займаўся кітайскай мовай, ну, вось такім Полем Дем'евілем, это быў адзін з, ну, з немногіх
французскіх як бы навукоўцаў арыенталістаў, якія, так сказать, перажылі вайну, што называецца. Вот Поль де Мівіль, ён быў спецыяліст вось па гэтых рукапісах з пячоры Дуньхуан. Даволі, ну, напэўна, самая значная як бы знаходка будыйскіх тэкстаў, так, у 20 стагоддзі. Вось. І, значыць, якраз у гэтых 40-х гадах Лякан зацікавіўся дзэнам. Перадусім метадамі школы Рэнзай, як кажуць японцы, альбо лінці, як кажуць кітайцы. Вось. Ну, зацікавіўся будызмам наогул, там вот этой вот постацю Гваньін альбо Авалокітэшвары, так, вот, жаночая кітайская версія Гваньін, канон па-японску, кванум па-карейску. Вось, это вось такая вот эта вот бодхісаттва з доўгімі вот этими вушнымі мочкамі, так, якая слухае перадусім, слухае вось гэтыя пакуты свету. Это тое самае, в прынцыпе, чым займаецца псіхааналітык ці псіхатэрапеўт, так, ён выслухоўвае людзей, якія, значыць, прыходзяць яму скардзіцца і наракаць. Вот. Так гэта як бы Лякана вельмі так это прыемна зачаравала, да, вось гэты вобраз. Вось. І вот што напісала ў 2010 годзе Мары Ан Паво у артыкуле «Дыстрыбуяваны суб'ект. Лякан Будда Варэля». Значыць, для Лякана, які па-новаму прачытаў Фройда, шчыльнай масы ўсемагутнага эга, я, так, не існуе. Наадварот, вядзецца пра момант памылковага распазнання. Функцыя «я» ёсць носьбітам звычайнай параноі суб'екту. Далі прывітанне. Верыць у сваё «я» азначае патрапіць у сеть суб'екта, а значыць паддацца адчужэнню, фантазіям і цягам. Для Лякана суб'ект не здольны быць ідэнтычны з чымсьці, што роўнае саму сабе, бо суб'ект паводле вызначэння гэта тэма, сюжэт фантазіі. Да? У французскай это адно і тое самае слово. Нашая тоеснасць ад нас унікае, бо мы самі ёсць фантазіяй іншага. Мы ёсць тым, што фармуецца поглядам кагосьці яшчэ. Як казаў Вальтэр, здаецца, мы ёсць тым, што іншыя пра нас думаюць. Да? То бок, я адпавядае іншаму, альбо, так сказаць, адказвае перад іншым, referral to other, так? Суадносіцца з кімсьці іншым, так? Ці там здае справу, да, справаздачу камусьці іншаму. То есть это цікава, такое шматзначнае. Эга усталёўваецца ў адносінах да іншага. Ну, вось яно, да? Referential. Як бы. Яно ёсць карэлятыўным, сцвярджае Лякан у першым семінары. Ну, тэрміналогія Лякана, яна даволі складаная, таму, так сказаць, я выбачаюся за гэтыя ўсе спосабы перакладу, але як бы мы разумеем, да, пра што вядзецца гаворка. Ну, это варыянт паўтарыць Рымбо. Я гэта хтосьці іншы, казаў Рымбо. Вось. Так, з гэтым можна пагадзіцца. Ну, прынамсі, я з гэтым пагаджаюся і у сваёй вот этой вот кнізе ўспамінаў даволі часта згадваю Лякана, вось, хаця я абсалютна не спецыяліст па ім і, ну, адну кніжку чытаў і потым артыкул, шэраг артыкулаў ягоных, вось. Што тычыцца ягоных семінараў, это, ну, вельмі адмысловае такое поле. Я не ведаю, ці я калі-небудзь на яго ступлю, але проста як бы агульныя ідэі мне знаёмыя, вельмі сімпатычныя. Вось, але, канешне, так у дэталях нельга сказаць, каб я вывучаў. Але тым не менш мы бачым, што это не выпадкова. Лякан мне адразу спадабаўся некаторымі сваімі выказваннямі. Вот. Это цікава, да, таму што ён як бы прыйшоў, ён пераасэнсаваў псіхааналіз, вот, дзякуючы Фернанду де Сасюру, так, дзякуючы лінгвістыцы, прачытаўшы ягоную працу. Да? Ну, а лінгвістыка тое, што мы, так сказаць, вот, вывучалі калісьці ў маладосці в Ін'язе і Сасюра ў тым ліку, і вось, так сказаць, у канцы ён прыйшоў да поглядаў, якія сугучныя з будызмам, прынамсі, што тычыцца поглядаў на я, так? Вось, на эга. Вось. То бок, это утрымлівае сабе, ну, это моя інтэрпрэтацыя, што это утрымлівае сабе такую думку, што мы можам спазнаць самі сябе толькі як аб'ект. Толькі як нейкі, як бы, створаны аб'ект. Выняць сябе са свету і вот разглядзець і спазнаць вот на гэтым фоне. Вот. Не наадварот, як казаў Фройд. Да? То бок, гэтая
это пэўны працэс, да? Ось, то бок, это вечнае пытанне насамрэч, ці можа мысль, да, спазнаць саму сябе. Ну вот. Значыць, паводле, мне здаецца, Лякана, і наколькі я ведаю, паводле індыйскай філасофіі не можа, да? То бок там ёсць такое выказванне, якое мне казаў Іван Новік калісьці, што нож не можа парэзаць сам сябе. Ну вот. Ну, то бок, да, мы пазнаем самі сябе толькі як адлюстраванне, то, што Лякан называе, значыць, стадыя люстра, да? Як пэўны такі канструкт, да? Мы сябе складаем вось з гэтых шэрагаў адлюстраванняў, як бы на працягу часу. Вот. Несупынна матэрыялізуемся ў чымсьці знешнім, да? Аб'ектыфікуемся, так сказаць. І потым ужо, як гэтыя аб'екты самі сябе спазнаём. Напэўна, неяк так яно працуе. Ось. Ну, прынамсі, такая думка прыйшла мне ў галаву, калі я это ўсё чытаў. Вот. Што далей піша аўтарка, значыць, пра Лякана. Эга дакладна вызначаецца Ляканам як аб'ект кахання суб'екту. Так? Суб'ект як бы закаханы ў штосьці, і гэтым аб'ектам кахання і это і ёсць эга, тое, што ён кахае. Вось. І гэты суб'ект ён усталёўвае з эга ўяўны стасунак. Вот. Для Лякана гэта нават адпавядае структуры шаленства. Верыць ва ўласнае я у тое, што нехта ёсць чымсьці і што гэтае штосьці мае саліднае існаванне і значэнне. Вось гэта і ёсць шаленства. Так? То бок верыць у я. Ну, это просто неверагодна. Ось. Это аб'ект веры, да? Это тое самае, што, в прынцыпе, што такое Бог. Да? Ось, это тое, во што ўсе вераць, што яно ёсць. Пры гэтым, як пісаў, значыць, Фройд, што рэлігія форма масавага шаленства, калі людзі вераць у Бога. Вот. Але калі людзі вераць у я, як і Фройд верыў, вот, то гэта ўжо не форма масавага шаленства чамусьці. Як такое можа быць? Ну, і што, ў прынцыпе, такое я і Бог, да? Вось гэты атман і брахман, да? З пэўнага гледзяшча, ну, з гледзяшча таго ж будызму, альбо з гледзяшча, не ведаю, Лякана, так, альбо мовазнаўства нават, да, это просто функцыі фразы, як бы. Суб'ект і аб'ект, як бы, да, функцыі ў нейкім дыялогу. Вот. Я это той, хто гаворыць, а Бог это той, да каго звяртаюцца. Это тое ты, тое іншае, вось, да якога вачыма мы бачым як бы сябе, ствараем сябе, і да якога мы, так сказаць, звяртаемся. А Божа мой, да, ах, каб яно там, малітвы все, да каго мы скіроўваем. Это просто як партнёру дыялогу, як бы уяўны партнёр, ну, з якім мы, так сказаць, усталёўваем вот эту вот уяўную сувязь і уяўляем сабе, што ён нас любіць. Да, вот гэты наш партнёр дыялогу. То есть вот раздваиваем вот это пачуццё, як бы вот адбываецца такая гульня. Ну, то бок, як бы, і гэта хтосьці лічыць формай, так сказаць, шаленства. Ну, чаму? Это такі, як бы, механізм, да, як бы по-свойму. Вось. Тым не менш, як бы, у будызме это не так. І, як бы, многія это заўважылі, да, лічылі, што это будызм, это просто форма атэізму. Вот. Бо ў будызме як бы ніякія дыялогі, хаця яны дапускаюцца, малітва дапускаецца таксама. Вось. Але як бы гэта не вырашае не, так сказаць, ну, не, ну, малітва да Бадхісатвы ў формах такого махаянага будызму, вядома, мае сваю роль. Вось. Але, ў прынцыпе, это як бы першую чаргу спосаб тэрапіі, што называецца, так? Вось. То бок, чаму, як бы, я думаю, што тут вера ў я не лічыцца, ў прынцыпе, формай масавага шаленства? Ну, таму што яна вельмі практычная. Яна мае значэнне ў жыцці чалавека, да? Вот. Таму што можна сказаць, што, як Дастаеўскі казаў, калі няма Бога, значыць, усё дазволена. Ось. Такі погляд. Вот. А тут уявіце, калі нема я, то што? То дазволена яшчэ болей. Бо я не я, і лошадь не моя. Я як бы ні за што не адказваю. Да? Я жыву ў нейкай плыні, там, ну, в заходняй інтэрпрэтацыі будызма, там, калі не разумеюць этыкі, да? Не разумеюць закона кармы, вот этих всех. Вот, і они такі, ну дык всё, я нема, значит, ну, так, это, суб'екта нема, да, значит, там, мова гаворыць сама, там, все адбываецца само, ну, это як бы неслушныя інтэрпрэтацыі. Вось. Дык вот, будызм якраз ён прапануе этыку у адсутнасці Бога.
Не тое, што калі Бога няма, ўсё дазволена. Але тэарэтычна, калі багоў вот этих всіх там, якія Індры, там Брахмы, ось, Вішну і іншых, якія хадзілі ўсе вакол Будды, вот, калі б іх тэарэтычна не існавала, то, ў прынцыпе, насамрэч іх там існуе нашмат болей, там, яны там цэлыя мільярды там прыдумляюць, значит, там багоў, бодхісаттваў, усіх астатніх. Але гэта ўсё не важна, не істотна, атрымліваецца. Вот, то бок, як бы звяртацца да іх у спадзеве на ўратаванне не мае сэнсу, да? З гледзячы будызму. А такім чынам, як бы, этыка мае значэнне сама па сабе, незалежна ад таго, ці ёсць хтосьці, хто кантралюе, як ты яе выконваеш ці няма. Ось. Прынамсі, у гэтым як бы будысцкая думка, і это этыка, як бы, этыка без страху, да? Без страху Божьего, што называецца. Это вот функція кантралёра. Вот. Але ўсё-такі пэўны традыцыйна ў будызме страх пэўны ёсць, да? Это страх з неспрыяльнага перараджэння і страх, натуральна, з пекла. Вось там неспрыяльнае перараджэнне, там, напрыклад, у целе жывёлы там якой-небудзь, пекла, альбо там галодны дух, вось можна перарадзіцца. Это таксама як бы трэба мець на ўвазе. Вот. Хаця некаторыя там майстры кажуць: это для простага народа, вот это ўсе показкі. Ну, як бы гэта заўсёды элемент нейкай такой этыкі. Это адказ на пытанне: а калі не, то што? Вот калі не, то вот гэта. Майце на ўвазе. Вот. Это такі мой адвольны каментар. О, слухайце, хутка 3 гадзіны будзе. Ну, я абяцаю, што мы сёння скончым эту тэму і больш не будзем да яе вяртацца, прынамсі так запланавана. Думаю, што 3 гадзіны мы дакладна ўкладземся. Яшчэ крышачку цярплівасці. Французы, яшчэ крыху намаганняў, як казаў маркіз де Сад. Вот. І вы дасягнеце, так сказаць. Таксама, дарэчы, это атэістычны тэкст. Амаральны, в прынцыпе. Вот. Але ў выпадку де Сада ён не мог быць іншы, тому што де Сад не быў буддыстам. Таму ён быў атэістычным, а значыць, з гледзяча захаду, амаральным. А вось буддысты, атэісты, іх значыць, яны маральныя. Вось так яно працуе. Так, значыць, другі семінар, піша Павол, які называецца «Я ў тэорыі Фройда і ў псіхааналітычнай тэхніцы», вот, які Лекан чытаў у 54-55 годах, несумненна самы буддысцкі з леканавых тэкстаў, дзе ён уводзіць такія моцныя паняткі, як дэцэнтраванне суб'екту, тэндэнцыя верыць у тое, што мы ёсць мы, і ў якім ён тлумачыць, што несвядомае ёсць невядомым суб'ектам эга. Вось. У несвядомым выцесненай сістэмы «я» прамаўляе суб'ект. Ну, хто разбіраецца ў псіхааналізе ці там у Лекану, значыць, можете самі зразумець, што это значыць. Як бы я, калі это чытаў, я это зразумеў так, што як бы так магчыма, калі прыбраць «я», то можна дазволіць прамаўляць несвядомаму, так? Ну, як это рабілі, в прынцыпе, і сюррэалісты. Вось з гэтай пазіцыі я спрабаваў напісаць вот гэтыя свае мемуары, да, ці ўспаміны. Ось. То бок не дыктаваць сабе, а наадварот старацца занатоўваць тое, што памяць дыктуе мне. Вось. Не інтэрпрэтаваць. Вот зараз выйшла рэцэнзія спадара Валерыя Гапеева, вось, у якой ён закідае, што, маўляў, я там не інтэрпрэтую нічога. То есть не раблю разбор палётаў. Ну, мне здавалася, што месцамі раблю, але ў прынцыпе я стараюся сапраўды як бы проста падаваць факты. Вось. Што яшчэ піша Павол, да? Што ў сучаснасці мы перажываем у гуманітарных ведах важны эпісталагічны паваротны момант, які характарызуецца як бы выдаленнем ці прыбраннем, адмаўленнем ад вялікіх бінарных апазіцый і рэарганізацыяй светапогляду, які больш не адсылае да цэнтраў. Цэнтрычныя думкі і ідэі ўсё болей ставяцца пад сумнеў і абвяргаюцца. Антрапацэнтрызм, этнацэнтрызм, еўрацэнтрызм, эгацэнтрызм і лёгацэнтрызм. Так? Мы ўвайшлі ў эру постцэнтрызму, кажа наша філазофка. У 2010 годзе, ў прынцыпе, як бы мы, як буддысты, толькі радыя гэтаму і там пагаджаемся. Як бы радыя пагадзіцца, што называецца. Для мяне, піша яна, больш немагчыма прымаць эгацэнтрычную канцэпцыю суб'екту як апірышча поглядаў на іншага і на свет. Застаецца прызнаць, што дасягненне гэтай эпістэмалагічнай мадыфікацыі ў нашых навуках, прынамсі ў лінгвістыцы, ўсё яшчэ наперадзе. Окей, пабачым, як это будзе працаваць. Але ну факт той, што сапраўды, да, і прынамсі той, што я вот слухаю, назіраю, што зацікаўленасць все-таки наогул усходнім мысленнем і буддыйскай філасофіяй у прыватнасці сапраўды расце на захадзе. Вот. І гэта нас, як буддыстаў, не можа не радаваць. Гэтая зацікаўленасць пачалася, ў прынцыпе,
як мы кажам, злякана, вось, але і многія іншыя мысляры постмадэрновыя, якія, ў прынцыпе, па-свойму таксама як бы азіраліся на сюррэалізм, яны як бы яе падзялялі і падзяляюць, так. Значыць, ну вось, напрыклад, ну, асабіста я лічу, што вот стыль брэтонаўскі, так, вось гэты такі віціяваты і пакручасты і проста барочна неінтэлігібельны, што называецца, месцамі, што ён даволі так паўплываў на сюррэалізм, ну вось это кажу, на сюррэалізм, на постмадэрн, на постмадэрновую філасофію перадусім, таму што это вот такі вот цікавы стыль, як спроба пісаць французскімі словамі, але па-нямецку, так, крышачку. Потому что вот калі вот чыталі французскія мысляры немцаў, да, Ніцше ў прыватнасці, вот у іх было такое вот адчуванне, што там зусім нейкая іншая мова. Вот, і так яны адпаведна спрабавалі і па-французску пісаць. Вот. Я думаю, што і брэтон па-свойму ён быў такі, як бы, ну, таксама паўплываў на гэты стыль, прынамсі Мішэль Фуко, вот, які ён, значыць, пасля смерці Брэтона ў 66 годзе, вот, а тады Фуко быў на ўздыме такой папулярнасці, вядомасці, да, таму што ён якраз выдаў словы і рэчы, ось, сваю такую вельмі грунтоўную кнігу. Значыць, там ён напісаў нешта накшталт некралогу на Брэтона і параўноўваў Брэтона па значэнні з Ніцше, менавіта з Ніцше, вот, што як мысляра, ось, даволі нечакана. І той жа самы Фуко, ось, як я з задавальненнем спраўдзіў, захапляўся дзэнам, прынамсі ён ездзіў сам у Японію і там практыкаваў для таго, каб плюс пазнаць эту традыцыю, вось, разам з манахамі, значыць, удзельнічаў у адным з рэтрытаў, вось, ці адасабленняў, як я іх называю. Вось адзін, напрыклад, да? Адзін выпадак, апрача Лякана, Фуко, значыць, хто яшчэ? Дэлёз і Гватары, пра гэтых мы казалі, вось гэта іхная канцэпцыя шизафрэнічнага я, якая, значыць, у кнізе прадстаўлена капіталізм і шизафрэнія, вось, вельмі блізкая фактычна як Сальвадору Далі, так і, ў прынцыпе, буддысцкаму погляду. Вось, я, значыць, мае рэпрэсіўную структуру, вот, і ніякая тоеснасць, нават самая прагрэсіўная, вот, кім бы вы сябе не лічылі, яна не вызваляе ад гэтых рэпрэсіўных рысаў, вось гэтага я, да, абмежавальных. Вот, то бок я павінна быць шизафрэнічным, это значыць такім цякучым, ліючыся формы, кім заўгодна, усімі і нікім, Сальвадорам Далі. Карацей кажучы, ёсць у гэтым пэўная рацыя. Так, хто яшчэ па-за Францыяй, значыць, Эгон Бонды, казалі, згадвалі, так, ён быў пад уплывам сюррэалізму ад самага пачатку, малады там такі паэт, дэбашыр, ось, рэзкі праціўнік сталінізму. Ось, пра яго мы зробім асобную праграму, таму што ён мяне фактычна прывёў да буддызму. Ось, дык вот ён скончыў філазофію і яшчэ в 60-м, здаецца, 67-м годзе напісаў працу «Будда» і зрабіўся, адным словам, адным з найлепшых спецыялістаў па ўсходняй філазофіі, у прыватнасці індыйскай, і вельмі блізка ва ўласных думках, развагах, ва ўласным мысленні падышоў да буддызму. То бок, як бы, ну, пачытаўшы яго і тое, што ён піша пра буддызм, я фактычна зразумеў, што іншай дарогі няма, только так. Вось, калі вы не ведаеце, я просто не взял, секундочку, зараз. Дзе наш Эгон? Вот. Пакуль знойдзеш, але пра Бонды, кажу, будзем асобна гаварыць. Вось кніжка ягоная, якую я пераклаў на беларускую, выйшла ў 13-м годзе, называецца «Запрашэнне на вячэру». Ось, там ягоныя тэксты ўсіх ягоных перыядаў, можна сказаць, ось, успаміны, там пра маладосць, вершы, філазофская такая п'еса, ось, якой напісвае свае палітычныя погляды, ось, проза філазофская, у якой ён у тым ліку набліжаецца да буддызму і гэтак далей. Вось, рэкамендую, не ведаеце эту кніжку, выйшла ў Логвінава, не ведаеце, магчыма, яе яшчэ знайсці.
Вось. Дык пра Бонды будзе асобная праграма. Я ў гэтым упэўнены, таму што это вельмі значны для мяне аўтар. Хто яшчэ? Вера Ленхартова, про якую мы ўжо казалі. Яна ўсё яшчэ жыве ў Парыжы, значыць, нарадзілася ў 38 годзе. У 30 гадоў, калі прыйшлі савецкія войскі акупацыйныя, з'ехала ў Парыж, эмігравала, і там зрабілася япаністкай. Вот. А да эміграцыі ў Чэхіі яна проста супрацоўнічала з сюррэалісцкай групай, ці дакладней з групай УДС, якая перакладаецца што ўжо досыць сюррэалізму. Вось. Група вакол Ратислава Эфенбергера. Адным словам, яна надзейная як бы была такая пісьменніца, аўтар прозы, вось, нават модная, можна сказаць, у той час. Ну, былі часы новага раману, да, уяўляеце, 60-е. Вось, і з'ехала, як і многія з'ехалі, як Мілан Кундера, як Петр Краў, вось, менавіта ва Францыю. І там раптоўна на ўсё гэта плюнула, на ўсё вот это вот літаратурнае, баемнае, і пачала вывучаць будызм і Японію, у прыватнасці, япаністкай стала. І вот тое, што мы сёння расказвалі пра японскі дадай сюррэалізм, гэта ўзята ў вялікай ступені з яе кнігі, якая называецца «Дадай сюррэалізм у Жапон». Выйшла ў 1987 годзе, і ўрыўкі мне з гэтай кнігі даслаў чэшскі паэт Ярамір Тыполт. Вось, это ўжо хутчэй маё пакаленне, крышачку старэйшы, але таксама пачынаў як сюррэаліст, вось, але паступова прыйшоў у даосізм, у дзен, усе вось гэтыя усходнія рэчы. Ну, вось, то бок прыклад, як людзі проста пачынаюць займацца паэзіяй, даследаваннем нейкага там свайго я, раптоўна, так сказаць, туды трапляюць. Ну, можаце мяне лічыць такім прыкладам, калі хочаце, які пачынаў сюррэалізм і закончыў у буддызме. Вот. Ну, насамрэч, я магу сказаць, што я сябе заўсёды лічыў у паэзіі менавіта даліянцам. Вот. Это вот такім параноідальна крытычным. Это значыць, што я выкарыстоўваў, я як бы дыскрэдытаваў рэальнасць знешне, выкарыстоўваў яе як ілюстрацыю ўнутранага стану і заўсёды ёй як бы навязваў нейкія свае вобразы, проста інтэрпрэтаваў яе такім параноідальным спосабам, вось, шукаў там нейкія сюжэты і гэтак далей. То бок як бы менавіта як бы такая вось такі падыход, то бок як бы які паходзіць менавіта з візуальнага чагосьці, так, а не вот з самой па сваёй мовы, калі вот там не з брэтонаўскага аўтаматызма, калі вот у самім працэсе гаварення і штосьці выпісвання людзі шукаюць нейкіх там вось штучак, да, ну, это вот бадай такі паэтычны мейнстрым, можна сказаць, да, калі вот праца з мовай, мова вот на першым месцы, менавіта слыхавая, тое, чым займаўся Андрэ Бретон па-свойму, так, вось, не, я да гэтага ставіўся заўсёды па-іншаму, вот, і памятаю, што казаў, што в прынцыпе няма мне розніцы, на якой я мове пішу. Я б на любой мове пісаў падобна. Ну, як бы жыццё паказала, што это не так, што, кажется, я не магу пісаць паэзію ні на якой мове, апрача беларускай, але як бы я заўсёды стараўся як бы нібыта ад гэтага абстрагавацца. Вось, ну, але не пра мяне гаворка. Значыць, ёсць і іншыя аўтары, так, якія блізкія як да сюррэалізму, так, да будызму, некаторыя проста так, проста сцебуцца там, як сябар Францішак Дрыя, да, там нейкія псеўдакааны там піша нейкія. Вот. А, напрыклад, у Японіі той жа буддыйскай, так, як бы, ну, буддыйскай культурна маецца на ўвазе, а сёння ўжо не рэлігійна, вот, то сюррэалізм па-ранейшаму папулярны, так, там вельмі любяць, не ведаю, там, в частности, чэшскі там сюррэалізм Яна Шванкмаера, так, напрыклад, там проста балдзеюць ад яго, прадзюсар, па-моему, яго японец, ягоны фільм. Недавно до нас прыехала вучыцца мастачка японская Маэмі Ямамото. Вось, яна малюе вось такія, пакажу, якія рэчы, вось, у духу даволі такім сюррэалісцкім, это вот штосьці між Арчімбольда і я не ведаю, якім яшчэ. Вот, это самае. Такія карціны сны, яна сама это кажа, і вот калі я рабіў з ёй інтэрв'ю, это іншы японец, это музыка. Ой, дзе эта картинка? Як это так зрабіць?
Interesting. Вон картина. Ну, ладненько. Что я не умею в этом иллюстравальном свете дзейнічаць. У яе бацька таксама мае нейкія дачыненні да будызму. Вось. Ну, таму што традыцыйна, яна кажа, з маладосці, сама таго не ведаючы, удзельнічала ў шэрагу буддыйскіх, значыць, рытуалаў, так? Паводле якраз школы дзюдо сіншу, так, это чыстая земля, это пахаванні і гэтак далей. Вот. Мой тата навучыўся, на памяць вывучыў мантры, якія спяваюцца на пахаваннях. Ну, это як бы частка культуры тамтэйшай. Вось, адным словам, чароўныя такія фішкі. Рэкамендую, я думаю, што Маімія Ямамото будзе калі-небудзь такой вядомай мастачкай. Вот. Вельмі ганаруся знаёмствам з ёй. Значыць, ну што я магу пра гэта ўсё сказаць? Час уже, в прынцыпе, уже 3 гадзіны, як я сказаў. Час падвесці вынікі вот усяго гэтага цыклу пра наш будызм і сюррэалізм. Шмат падабенстваў, так, паміж адным і другім. Значыць, пэўная уява прабуджэння ці прасвятлення ёсць і там, так? Нейкая вот этой вот трансгрэсіі, нейкай трансцэндэнцыі, так? Это перакрочання быцця, як бы, в прынцыпе, быцця да нейкага звыш, да? Быцця, значыць, это у гэтай сувязі працытую зноў жа Робера Десноса, якога ўжо цытавалі, так? Маючы пэўнае права гаварыць пра сюррэалізм, я дэкларую, што звышрэальнасць існуе толькі для не-сюррэалістаў. Для сюррэалістаў існуе толькі адзіная татальная рэальнасць, даступная ўсім. Это ён піша ў сваім уласным трэцім маніфесце сюррэалізму 30-го года. То бок, абсалютная рацыя. Это вельмі нагадвае, як бы, станы, значыць, да саторы і пасля саторы, да, прыдучыні і пасля. Вот. Таму да саторы это як бы здаецца, што існуе нейкая звышрэальнасць, а пасля, вот, разумееш, што ёсць толькі адна рэальнасць. Няма ніякай звышрэальнасці. А што гэта рэальнасць і ёсць звышрэальнасцю, да, сансара нірвана. Вот. А некаторыя яшчэ кажуць, як Кодо Савакі, напрыклад, або Сота Дзен, в прынцыпе, школа, яны кажуць, што няма ніякага саторы рэзкага і не павінна быць, што сама практыка ўжо і ёсць саторы. То бок няма вось гэтага рэзкага пераходу. То бок дастаткова проста медытаваць, проста практыкаваць, і ты ўжо як бы трапляеш у тую самую звышрэальнасць. Нельга шукаць саторы, нельга да яго імкнуцца, таму што толькі той, хто імкнецца, ніколі яго не дасягне. По-моему, бліскуча, так? Ось, вот это першы пункт судакранання. Значыць, другі, это, ну, вось, менавіта памкненне да вось гэтага недуалізму, так? Да вось гэта, як бы, да кампенсацыі вось гэтых апазіцый, вось гэтых вот міонаў, да, абсалютных. Вот піша Бретон, да, у злучаных сасудах яшчэ, так, 32 годзе, што піша? Сюррэалізм не спрабаваў нічога лепшага, як толькі паяднаць залішне раз'яднаныя светы, чуйнавання і сну, знешняй і ўнутранай рэальнасці, розуму і шаленства, спакою спазнання і любові, жыцця дзеля жыцця і рэвалюцыі. Так, вось мы бачым вось гэта. Палюсы, так, якія, ці полюсы, якія ён спрабуе, так сказаць, аб'яднаць у гэтай звышрэальнасці, так званай. Вот. Гэта таксама ў будызме, вось гэта, як бы, недуалістычнае мысленне, это вялікая рыса, да, мад'яміка і гэтак далей. Але тэма вельмі складаная, таму давацца ў яе не будзем. Бракуе кваліфікацыі, значыць, філасофскай. Ёсць вядомыя адрозненні, да, паміж сюррэалізмам і будызмам. У чым? Ну, мне здаецца, што гэта менавіта стаўленне вось да эмоцый, так, і да іхнага, так сказаць, значэння патэнцыялу. Вот. У сюррэалізме вот павінна быць всё шалёнае, пажадана, да, вот любоў, значыць, шалёная яна мусіць быць, да. Вот. А ў будызме як бы не абавязкова, то бок як бы можа быць спачуванне проста, яно не абавязкова шалёнае, так. Вось. То бок як бы, ну, сюррэалісты змагаліся з рацыяналізмам, таму для іх усё, што было іррацыянальнае, яно мела нейкую вартасць аўтаматычную, так. Вось. Вот эта вот утрапёнасць, раз'юшанасць, да, вот так яны пісалі пра стан сюррэалісцкага прасвятлення, што спачатку трэба трапіць вось у гэты транс, вось гэты стан, вось як бы з гэтых пачуццяў татальнае вось такое як бы узбуджэнне, вось.
І як бы толькі тады можна штосьці пераадолець. Ну, таксама это адзін з тыповых як бы шляхоў містыкі, так, наколькі я разумею. Вось у будызме наадварот, да, будызм раіць як бы пачуць і назіраць за імі, як бы не то што кантраляваць, а проста як бы з імі не атаясамляцца. Вот, і тады іхны ўплыў слабее, в прынцыпе. Вот, м. То бок шлях сюррэалізму, да, это вот такі шлях вот этих вот шалёных майстроў. Яны як бы ёсць у будызме, да, там вот это ўсе тантры, я не ведаю, нейкія містычныя практыкі. Вось і ў дзене ёсць шалёныя майстры, якія паводзілі сябе абсалютна іначай, чым звычайныя будысты, да, там скандалілі, хуліганілі, бухалі, там, не ведаю, біліся, вот, і сексам займаліся. Вось, але гэта былі адзінкі, так, такія вось, але яны даволі як бы ў гісторыі пра іх памятаюць. Вот. Это ўжо былі людзі, якія якраз за пэўнай рысай, так сказаць, в стане прасвятлення маглі сабе это ўсё дасягнуць. То есть уже пасля таго, да, а не як сродак для того, каб дасягнуць вот этого вот нейкага спазнання. Ну, ёсць розныя падыходы, так. То бок сюррэалісты якраз імкнуліся дасягнуць вот этого прасвятлення праз экстаз, да. Канвульсіўная прыгажосць будзе прыхавана эратычнай альбо не будзе, да, пісаў Брэттон у шалёнай любові. То бок канвульсіўнае ўсё павінна быць, да. То бок прасвятленне праз экстаз. У будыстаў наадварот, да, экстаз як бы дасягаецца, калі дасягаецца, ён дасягаецца праз прасвятленне і дзякуючы прасвятленню. Вот. А у сюррэалістаў сапраўды падобна да анархісцкай этыкі Крапоткіна. Вот. То бок як бы рэвалюцыянер там павінен жыць напоўніцу. Вось. І ён павінен проста всем там сваім эмоцыям даваць вольны, значыць, волю, да, як бы нягледзячы на тое, якія это могуць быць наступствы для сябе і іншых. Вось. Я калісьці пра гэта напісаў артыкул на па-чэшску, праўда, пра Крапоткіна, Бодхісаттва з забруджанай мысллю. То есть как бы забруджаная мысль, тут якраз все вот эти эмоцыі, якія там. І ён хоча быць бодхісаттвам, але яму не дазваляюць до конца. Вось. Ну, это такі, калі это магчыма, это такі непрасвятлёны бодхісаттва. В прынцыпе, сюррэалісты яны імкнуліся быць такімі, як бы яны по факту і былі непрасвятлёнымі бодхісаттвамі. Вот, значыць, вось гэты, ну, ці сапраўды настолькі вот супярэчаць вось гэтыя дзве рэчы, да, вот это вот экстаз і вось гэтая нейкая такі вот стан этой засяроджанасці, спакою, ласкі, я не ведаю, там квазібуддысцкай, як казаў цар, абыякавасці. А вось я думаю, што ёсць як бы такі стан, да, дзе экстаз не супярэчыць спакою. Вот это вот стан этой вот звышрэальнасці, дзе гэтыя дзве рэчы паяднаны. Вось. І называецца ён, на мове палі, ён называецца джана. Я, в прынцыпе, всем яго рэкамендую. У нас это называецца медытацыяй. А вось дзіўна так, заходняе слово медытацыя. В прынцыпе, больш пасавала б слово засяроджанасць, таму што медытацыя ўсё-такі нейкая развага. Вось, а джана сам па сабе это вот менавіта такі стан вось заглыблення, так, пагружэння кудысьці, значыць, этот пункт, да, дзе экстаз судакранаецца з спакоем. Недаўна чытаў, што у гэтым якраз стане выдзяляецца вось гэтае рэчыва DMT, так, якое адказнае за ўспрыняцце вось гэта вот акіянічнага пачуцця, там еднасці са светам і гэтак далей. Вось это стан, у якім гэтая мысль, вот, которая ці не мысль, вось гэта не я, яна здольная бачыць сябе як бы збоку, так. Вось такі для мяне асабіста так і ёсць. Гэта і ёсць гэты стан пераадолення супярэчнасці. Тут я згодны з Кодо Савакі, што той, хто медытуе, ён сапраўды дасягае вось гэтага разумення ці усведамлення, ці як бы сапраўды прасвятлення. Таму магу як бы толькі парэкамендаваць гэты стан. Вось. Ну і в прынцыпе не ведаю, ці медытаваў хтосьці з сюррэалістаў, але ў прынцыпе іхная вот это вот перыяд сну, калі яны аўтаматычна медыюмічна запісвалі нейкія там паведамленні, штосьці. Вот, калі б яны это рабілі проста не для нейкага эстэтычнага эфекту, там нейкіх артефактаў, да, просто вот, ці там каб спазнаць, там што там адбываецца, а проста для як бы
для назірання самі за собой, то я думаю, что, в принципе, это можно было прираўняць у чымсьці эту практыку. А буддысты як бы якраз раяць, да, вот не пераацэньваць вот это вот шао, вот этот весь, все вот эти эмоции. Ну, вось чаму? Таму што як бы асабліва калі мы шукаем нейкага умоўна сапраўднага я, як часам кажуць, да, як Берксон казаў, таму што як бы раяць разумець, што эмоцыі, пачуцці, в прынцыпе, у іх асабліва нічога асабістага няма. Что это просто вот нейкія функцыі, яны не мае, не твае, вот, яны, в прынцыпе, ўсе агульныя, належныя кожнаму, так. Мы іх все перажываем, вот, а яшчэ больш дакладна яны нас перажываюць, вот, у гэты момант. Яны сапраўды як бы супольныя псіхічныя феномены, да, просто абумоўлены неяк біяхімічна, нейкімі гармонамі, ось, якія ў нас узніклі эвалюцыйна, які, в прынцыпе, калі не кантраляваць, то яны будуць кантраляваць нас. Тут просто як бы не дадзена. Нічого другого. Вот. І да, то бок мы маем у нас у людзей як бы ўсіх у нас агульныя не толькі гены, да, але у нас агульныя як бы і пэўныя псіхічныя рысы, да, вось это вся біяхімія. Вот. І вот это вот разуменне, да, того, што мы ў пэўным сэнсе ўсе аднолькавыя ў пэўных як бы там праявах, сітуацыях і так далей. Это вот разуменне, якое, мне здаецца, Будда меў, значыць, і ў пэўным сэнсе Фройд это зразумеў, што як бы ўсе мы хочам аднаго, так, як бы ўсе мы кіруемся пэўнымі як бы агульнымі рысамі, інстынктамі. Вось это ўсё лібіда і гэтак далей. Все вось гэтае то, што ён прыпісваў гэтым сямейным схемам, так. Вот, то, што я там ці эвалюцыйная псіхалогія якраз прыпісвае менавіта эвалюцыі, жыццю доўгаму жыццю як бы у чалавечым калектыве, але яшчэ да, можна сказаць, цывілізацыі. Вось, ну, то бок як бы сюрреалисты таксама разумелі, да, што вот все вот гэтыя рысы, жаданні, так сказать, прагі, да, вот это все вот шалёнае каханне, все гэтыя патрэбы, што яны ў людзей сапраўды супольныя, псіхічныя, да, не толькі там цялесныя, да, інстынкты нейкія патрэбы там. Любоў і ненза, да, як казаў Фройд, цытуючы Шиллера, Эрос Ананке, а менавіта і іншыя як бы праявы, да, вось, эмацыйнае і гэтак далей, унутраны свет, духоўнае жыццё, да. Але як бы, ну, сюррэалісты чакалі ад іх вызвалення, вот. Але не вызвалення ад іх, да, як буддысты. Ось вот такі вось як бы можна сказаць афарызм, да, што сюррэалісты чакалі ад эмоцый вызвалення, але не вызвалення ад эмоцый. Ну, ось. Буддысты якраз раяць быць свабодным ад такіх рэчаў, як эмоцыі, чыста эвалюцыйна дадзеныя нейкія механізмы. Вось. І, а это можна па-рознаму дасягнуць насамрэч. Вот. Буддыйская практыка – это адзін са шляхоў. Вось. І што тычыцца этыкі, то яны як бы сапраўды рэкамендуюць, так сказаць, менавіта любоў, да? Але як бы, ну, не шалёнае там каханне, вот менавіта шалёную любоў, это значит бацькоўскую любоў шалёную, так, сыноўскую любоў да жывых істот, вот, спачуванне, таму што ёсць некаторыя буддысты, якія кажуць, што ўсе жывыя істоты калісьці ў папярэдніх рэінкарнацыях былі нашымі бацькамі, вось, то бок мы ім абавязаныя, таму мы мусім іх шанаваць. Таксама праява такой любові, вот, напэўна, не блытаць з канфуцыянскай любоўю да продка, ось, по-іншаму там разумеецца. Вось. Ну, вот это спачуванне бодхісаттвы, вось это аснова этыкі, аснова буддыйскага шляху, так. Вот. Наколькі гэта суадносіцца з сюррэалісцкай рэвалюцыяй, да? Наколькі духоўная рэвалюцыя Арто і Далай-ламы, так сказаць, яна перагукаецца з сюррэалісцкай праграмай рэвалюцыйнай, так, это змяніць свет, перайначыць жыццё, так сказаць, Рымболя, Трыамона і іншого, ну, это вы ўжо можаце самі, так сказаць, меркаваць пра гэта пасля вось гэтага цыклю майго. Вось. Я думаю, што я даў вам дастаткова матэрыялу для разважанняў, для нейкіх уласных высноў, ось, але як бы, ну, як чалавек, які значную частку жыцця прысвяціў і аднаму і другому, ось, як сюррэалізму, так буддызму, то я, в прынцыпе, палічыў, што чаму б нам гэта і не спалучыць, і не паспрабаваць нейкім чынам это паглядзець. Так,
3 гадзіны 16 хвілін. Это здаецца, што наш самы доўгі стрым. Папярэдні быў, здаецца, па даўжыні стрым пра Язэпа Кавалеўскага. Вось. Ну, ён таксама заслугоўвае не меншай увагі, чым японскі сюррэалізм і іншыя рэчы. Сябры, это значыць, што ага, ух ты, сапраўды вельмі доўга. Так, час паабедаць ужо, вось, і рэшту суботы правесці нейкім такім, можа быць, больш цікавым чынам, вось, чым слухаючы мяне. Я вам удзячны за ўвагу, за ўсё, што вы, так сказаць, вытрымалі, вось, і зычу вам добрых вакацый летніх, таму што я наўрад ці мы на летніх вакацыях будзем рабіць гэты стрым, хаця магчыма, што ў жніўні якой-небудзь з тых раней запланаваных тэмаў, можа быць, яшчэ і зробім. Так, усяго вам добрага, дзякую вам за ўвагу, пішыце водгукі і майцеся добра. Дзякуй, пакуль.